Вітаю усіх, вітанки. Зараз будемо починати. Перепровіряємо гук. Гук ёсть. Гульня ёсть. Ми на твічі. Вітаю усіх, вітаю Тенчик. Зараз будемо починати. Цудовно. Протягуємо далей Divinity Original Sin 2. Учора стрима не було, тому що мене просто поплавило. Моцно поплавило. Прям абсолютно немагчыма было ўжо. Вітаю, Алексеевич. Вітаночки. Фінальчик? Ну, не, фінальчик другого акту. Вось, другие акты гэта... Мы, па сутнасці, у нас кропка ўзбярэжжа жняца, мы набраліся сілы дастаткова, каб стаць богаабуджаным. Вось, і, ну, мы ўжо богаабуджаным, каб стаць святым. Нам адзінае, каб атрымаць гэтую сілу ўжо, мы, ну, як бы, стаць у гэты статус, нам патрэбна адправіцца на безыменную выспу. І там укалодзіш штосьці душ, адправіцца. Нешта такое. Нейкі калодзіш. Я не памятаю ўжо назву. Гэта асноўная, як бы, асноўны квест. Але ў нас яшчэ, можа, засталіся якія мелкія закрываць. Я не памятаю, што я рабіў, што я паспеў. Але ў нас, па сутнасці, пара мелкіх квестаў, і я думаю, у нас пачынаецца другі акт. Занадта актыўна працоўны дзень, асабліва для такога надвор'я. О, блін, я учора, я не ведаю, я просто дамовіўся, што я менш працую і буду працаваць больш на гэтым тыдні. Ось, ну, карацей, просто учора немагчыма было штосьці рабіць. Так, нешта мне гульня заглосна для мяне, я спадзяюся, она не заглосна для вас. З катошкамі сядзеў пад вентылятарам. О, там ніякага вентылятара не хапіла бы. Там кандзей не даваў рады. Учора было 40. Ну, не, у нядзелю было 40, учора было штосьці 38-39. А вось, там немагчыма просто было. Літаральна просто плавіліся, і я не мог выспацца абсалютна. Ну, тыпу, калі уначы 27, там 26, то я просто не здольны спаць. Ну, тыпу, у нас кватэра размешчана так, што праветрываць яе просто немагчыма. Ну, яе складана вельмі праветрыць, тэмпература набірае просто імгненна. Вось, то бок вы, ну, вось, кандзей, закрытыя вокна, ўсё, кандзей, які у нас такі, па тыпу, мабільны кандзей, такі простенькі. Вось, як толькі ён у нас зніжае тэмпературы, але як толькі ён выключаецца, тэмпература раптоўна пачынае лезці наверх. То бок, ну, яна просто за гадзіну вяртаецца да таго стану, які там быў бы і без таго. Просто адзінае, што не дае сценам нагрывацца яшчэ, гэта ратуе. Ось, карацей, не, учора было настолькі дрэнна, што я нават мне на пост не хапіла, я просто спаў. Я просто спаў, таму што я не мог выспацца ні халеры. Я праляжаў не ведаю колькі гадзін, але спаў я лухту, насамрэч. Вось, я ўсё яшчэ прыходжу ў сябе пасля таго, як не выспаўся і цяжкага дня ўчора. Вось, але сёння ўжо лепей, сёння ўжо нават уначы было 22. Гэта можна хаця бы існаваць. Вось, не 27, не 26. Ну, ось такая штука. Так што давайте працягваць адразу. Я яшчэ паспею паскарыцца на спёку. Мне прям зусім не... Мне вышэй за 25, у мяне ўжо я адчуваю, як энергію губляю, але калі нават уначы, калі спіш, то жесть. Ось. Я бачу, Алексеевич, я просто на стэма на спёку пераключылася. Дзякую вялікі за пераклад. Ось. Давайте глядзець у нас, што па спісу квестаў. Мы з каровамі там разабраліся, гэта я памятаю. Што мы там, падаецца, ўсё нарабілі амаль. Мы разабраліся, так, трэба прям арыентавацца. Во, мы схадзілі да... паладзіны, дакладна. Гульню пра снег сёння было. Так, была бы добрая ідэя. Добрая ідэя была бы. Я пра Лонгдарк думаў. Там учора. Ну, я учора літаральна просто сядзеў, па сутнасці, адпачываў большую частку часу. Бо немагчыма гэта ўсё. Так. Луптаўся. Правильно. А жывое дрэва гэта лайфвуд. Ён дзе-небудзь патрэбны, ён просто дарагі, каб зда. Можа яго набыць? Просто таму што. А давайте набудзем просто таму што. І скруткі яшчэ. Просто таму, што я мог. Не ведаю, навошта я сабе гэта раблю. Так.
Ремонтуй кауся. Some of that stuff's not bad, friend. It's a little better. А, if I say so йому не myself. потрібно. Тут же нема ремонту. Так, ладненько. Где тут головний ваш? Паладин Корк. Это ты? Не, вось. Том Хардвин. Мы сюда квестик пришли отдать. Я, может быть, навод не все поспел бы оглядеть тут. Твоя сова прилетела. Я повинен признать, что я не мав ніякого уявлення, наколькі серйозна ситуація, наколькі ми маємо серйозну ситуацію. Темне коло вернулося. Я інформував лорда Кема у Арксі. Дякую велике за твою службу. Так. Чудовно. У 4-й акт у нас квести прокидываются зараз. Я не думаю, что я вот что-то... О, не, почекайте-ка, новая штука. Overpower. Overpower. Блин, это крутый скиллбук для ВРА. Сколько это будет? Коли ваша фізична броня выше за броню вашего оппонента, знищите его фізичную броню. И може поставить статус нокдаун. Жесть. Конечно, это 3 крыніцы патрабуе, але гэта самая моцная увогуле штука у нашага прынца будзе. Прям запасом. Ачмурэнейшая книга. Забираем. А это я ему... А, не, почекайте, как это я не... Что? А ты что такое? Их это мне подобается. И это вельмі неблага. А, уже 16-го уровня у нас штука. В принципе, складно споборничать. Але неблагая зброя тут. Шлем. Финес. Финес. Ось это может быть потенційно. А, не, там и так нормально. Не только великая розница. Не, там... Сенсовно навод замінять. Зараз ще поглядим чого-небудь. Лохта. Лепей, але незначно. Сама не знаю. А, вуглі навод не вельми трапно. Тут такое есть. Якби сумневненько. Во, вось гэта моцнае прыапшэнне. Яшчэ 3% ухілення і дадаткова 70 па сутнасці магічнай броні. Давайте яго набудем. А, не, блин, слухайте. Не, нормально мы уже потратили всего 5. Кризис оригинал у Steam есть, але треба активировать ключами. О, блин, слухай. Складано у тебе. Ты обрал, конечно, гульню, якую навод нормально не набыть, так? Я вот зараз просто по приколдесу зайду на які сайт, які ключами гандлюю. І погляджу, ці можна Crysis оригінал набыть здесь. Просто у меня такое подозрение, что навод яго і не наб... Ну, типу... Ну, ёсць нейкі ключ Crysis ПК. Я бачу гоговскі ключ. EA App. Остатнее все. Ну, тут складно, короче. Я могу на Steam конкретно тут отсортовать. Так, Remastered, Maximum, Remastered, Warhead. Maximum Edition. Ну там хрен його віде. Па-па-па-па-пам. Усё вельмі складана будзе знайсці. У Steam, падаецца, нават на пляцоўках нідзе не прадаюць. О, складана будзе распаўсюджваць гэты пераклад. Я так разумею. У EA App можна на гэтых самых, ну, і набыць, падаецца. Як справа? Неблага. Гэта, вар'яцею ад спёкі. А у остатнім усё нормально. Так, блин, книжечка, конечно. Такая не танная, але мы обов'язково набуваем, пофиг на гроши. Спитайте на конт оплати його.
Яшчэ пытанне, што за сайце дасяжна ў Беларусі ці прыме картку, ён не працуе з Беларусі. GTA, добра, а Енеба? Ну, просто гэта два асноўных, якія сайты я карыстаю. Так. Енеба... Так, божух мой, Crysis. Просто, ну, на EA можна ключы яшчэ знайсці, там сустракаюцца. А на Steam прям просто не існуе на арыгінальны, прям на арыгінальны. Ну, просто сам факт той, што зараз ремастераў некалькі разоў... Ну, вось, гогаўскі ключ ёсць. А дакладна пераклад на гогаўскую версію не падыдзе? Просто, ну, тут падаецца такое адчуванне, што ў гогах можна прям набыць прямо на арыгінал, і нават без нейкай абавязковай там пляцоўкі. Зараз я ў гог просто пайду. Crysis. Так, можна ў гог просто звозіць зараз 50% зніжка, дарэчы, ёсць. На арыгінальны 2007-го. Crysis. Такая вось штука. Па справах у горад трэба, божух, на зараз... Я не ведаю просто, хто дзе гог у Беларусі не працуе. Блін. А, ты гог рэліз перакладаеш. А, добра. CDK спрацаваў, але перастаў прымаць мою картку. Блін. Жесть, нават гог не працуе. Лухта, конечно. Па справах у горада... Я просто... Учора... Гэта просто жесть. Я не ведаю зараз просто, дзе у каго учора было... Тут 10:38. Ось, у выходны было 6:40, 39:40. Крацей, тут жесть была. Не, Go Galaxy спампаваць можна, а вось крама пытанне набыцця. Потому што набыццё, як бы, ну, зусім іншая штука. Яно можа не працаваць. То бок усё працуе, акрамя, ну, доступ да сваіх гулень ты маеш, але набываць ужо праблема. Добра, ён нам заплаціў за нашу працу. Дзякую яму вялікі. Так, ладненько. Сюды можна пашукаць выход, але гэта Марока. Ты пра краіну Марока. Жартую. Ну, я не ведаю, я прям не ведаю, якія абыходы зараз. Блін, я прям дарваны ў гэтым сэнсе. У мяне не тое, каб ёсць у каго спытаць нават, хто ёсць. Не, ну типу спампаваць зноў жа. Спампаваць Go Galaxy гэта не паказнік. Это не значит, што крам працуе. Вось. Зноў жа могуць быць нейкія, ведаеце, ну, типу, складанасці просто, типу, карткі вось не прымае, пэўныя. То бок, хтосьці кажа, што ўсё нармальна, а ў кагосьці не, ну, рознае ж бывае. Так, давайте-ка. Нам трэба перачытаць зараз рэшту квестаў, таму што нам, па сутнасці, мне, моя памяць падказвае, толькі з усіх квестаў у нас засталося толькі з гэтымі разабрацца. Знайсці жанчыну, якая, ну, там, шкілет, які спрабавала сябе выбухнуць, так, і паразмаўляць з тролямі, разабрацца. Вось два квеста, па сутнасці. Але зараз прабежымся па ўсіх, што ў нас ёсць, і паглядзім, можа, штосьці яшчэ засталося. Калі не, то гэта вось гэтыя два, і мы адпраўляемся адсюль. Ну, скончваем узбярэжжа жнеца. Я сумнеюся, што за апошні час гэта змянілася. Другая частка Crysis арыгінал ёсць у Steam, але ў Беларусі недаступна. Давай я пагляджу, як гэта з мяне выглядае. Crysis 2. Ну, я бачу толькі Maximum Edition. Это ён? Потому што, падаецца, Maximum Edition, ён арыгінал просто, нейкі мікс. Ну, гэта 11-го года, так. Так што гэта атрымліваецца арыгінал, таму што усе ремастары ідуць 22-го там, прыкладна. Так, называецца Maximum Edition, так. Блин, добрый у меня вспомин на кон Crysis агулам. Крутая гульня. Кто закинул на фанки 18+, я не буду раскрывать гэтыя сакрэты. Нехай самі признаюцца.
Так, добре. Абудження. У нас... Ми знайшли Blackroot. Добре було б знайти більш. То бок було... Shigatari. Шагатарія. Дякую велике. Отправляється 1000. 2000. Мордус. Shigatari. Може, варто почекайте. Вось воно, Райкер так само скончилася домова з Ганною. Ганнак. Ну ось там, ну неважно, короче. Подорожно лишить у Аркс. Шукать доктора Деву у Арксі. Листы у Пячоры. Доказы того, что дворфы штосьці перавозіць, гэтага мы не будзем рабіць. Сакрэты выспы крывавага месяца. Гэта мы Адрамалік. Мы ведаем, як дэмана галоўнага клічуць. Мы вызвалі Ліча. Вось яны нашыя тролі. Так. Вось яна Эйсне. Вось тое, што я казаў. Мы так і не змаглі вырашыць канфлікт паміж сабакам і катом. Але ўжо не атрымаецца, так разумею. Адпомсціць за дрэва. Вось адзін квест, які я не выканаў, які я нават не вельмі шукаў, гэта адпомсціць за дрэва. Дрэва жадае, каб за яго смерць адпомсцілі. Ось такая штука цікавая. Давайте, можа... Один может быть. Просто шансы, мне падаецца, маленькие абсолютно, что я, спотыкнуся просто так, а не погляжу в интернете. Так что давайте, может быть, я реально интернетом скористаюсь, каб добить. Вось. Там духов не бачу. Так, Crysis 3 оригинал есть у Steam, там так само треба активировать ключами. Ну, типу, калі Crysis 3... Ну так, я не бачу оригінала. Ну, слухай, калі у Гогі ёсць всё гэта, то тут такое. Crysis 3. Што цікава, няма нават у Гогі няма Crysis 3, не ремастера. Ну, вось такая цікавая штука. Я бачу толькі ремастеры. Ну, тут цікава яшчэ, што ёсць Origin умоўны EA. Ну, там, хутчэй за ўсё, EA Play глядзець. Origin, пачакайце-ка, Origin гэта чый? Origin раней іх быў якраз такі... Origin... Platform... EA... гэта раней EA Origin, яна зараз EA Up. Яна, вось оно, одно і тое ж, просто ўсё яшчэ прадаюцца ключы на Origin. На платформах адзначаны. Адпомсці дрывасеку гэта знайсці пахаванне за лесасекай. Окей, ладно. Добра, я туды і адпраўлюся зараз. Вырашу гэтае пытанне. Мне па сутнасці 2-3 невялічкі квесты. Я думаю, мы зараз іх хуценька зробім за першую там паўгадзінкі, гадзінку стрыма і... Ну, першыя паўгадзінкі амаль ужо прайшлі, пакуль я тут размаўляў. Так. Пум-пум-пум. Пробежимся зараз хутенько. Так. Давайте скинем спасылку. Спасылки в чате дозволены. За что я пераймаюся, насамрэч, сам факт той, што яна дазволеная, мне падаецца праблемка трохі. Ось. Ну, типу, мало ли хто што закіне. Мяне вельмі турбуе гэта. Карацей, калі што, ну, сачыце за спасылкамі. Таксама маеце паразуменне. Таму што раней ці пазней я гэту лаўку прыкрыю і не дазволю спасылкамі карыстацца проста ў мэтах бяспекі. Ну тут жа мы ўсё пераглядзелі, так? Давайте зараз.
Падаецца, ну я амаль 100% упэўнены, што гэта на ўсход, а для сасекі. То бок, вось тут дзе-небудзь. А? О, цікава. Так, вось тут дзе-небудзь, мне падаецца, она будзе. Мгм. Так, пачакайце, яшчэ адзін дух, з якім не разабраўся. Ну, тут дух заваляўся у нас. The spirit of a young woman stares in О, а мы ў яе квест не ўзялі. Цікава. Мне тут застаўся дух, які я мог бы дадатково сабе яшчэ досыт атрымаць. Не только прынцыпова, але ладно. За ёй. А, вось тут, типу. За ёй. Так вось я за ёй. Не тут. Это якраз таки за ёй. За плотом. Так я што да ішоў? Гэта ўсход. Ну, я ж з самага пачатку сюды папёрся. Усё блытаеце мяне. А? Злева ад увахода. За плотом для сасекі. Я ж хаджу тут. Ну. І? Ось. Як не спрабуй, не бачу. Так, зараз Сірлора памрэ, калі я зараз яшчэ так буду савацца. Не там? Ладно. Дайце персонажам гэта здароўе вернуць. Зусім не там, не там. Типу, уваход? Гэта задні уваход. А, галоўны уваход. За плотом. Тады за плотом гэта звонку. Вось, типу, тут. Альбо калі зайсці. Ладно, зараз мы прабяжымся туды. Там паглядзім. Так. Так. А спасылачку, што ты кінуў... А чаму мне яе не знаходзіць? Ну, Crysis is no longer available on the Steam Store. Ну, типу, ён у Steam Store спасылкі, якія ты закінуў, ён прям недоступны, прям піша. Ось, першы арыгінал недоступны, піша. Так. Maximum Edition. Доступны. Так. Crysis 3. Оригинал. Недоступно. At the request of the publisher, Crysis 3 is unlisted on the Steam Store and will not appear in search. Але доступно из EA Play. Это что зараз у меня? А, блин, музычка из этого самого с трейлера пошла. Я такие, что за куки, что за песня пришла у меня. Так. Ну, то есть такая частка Crysis Warhead, але недоступна в Беларуси. Ну, у меня диск был. И першага Crysis, и Warhead. Калісьці давно. Так, до выходу злева пошукай, там павінны быць магілы. Добра? Мне это вот падавалася, я там уже правяраў, не? Давно. А, ну, в принципе... Дух эльфу. Так. Давайте-ка... Добра, гэта дух эльфу. Ну так, а вось яны могілкі, так. Мне падавалася, міма гэтых могілак бегаў. Дух эльфу. А, вось он. Пачакайце-ка. А нам сэнс помсты у тым што? Што я яго тыпу... Так, гэта... Популярность.
Вось. Добре. Вітаю, вітаю. Вийшов на шпацер. Цудовний день для шпацеру, так? Сказати, що цудовний день, насамрэч. Падабаецца, так? Ніколі не ведаеш, калі ты можаш апынуцца на маім месцы. Удачи. Сказать, что меня отправили мне древо продка отправило знайсці яго. Что? Ты з ними розмовляць можеш? Дзіўна. Але цікава. Ці у дрэва было паведамленне для мяне? Ён хутчэй за ўсё ні халеры просто нават не ведаў тое, што ён па сутнасці жывых істот забіў. Ну, типу, дрэва продкаў. Давайте зараз для тых, хто не ведае квеста. Квест у тым, што мы паразмаўлялі з разрэзаным дрэвам продка, а гэта па сутнасці у эльфаў, гэта душы іх адпраўляюцца, ну, у гэтыя дрэвы і растуць гэтыя дрэвы з душ продкаў. І па сутнасці гэтае старажытнае дрэва і ёсць працяг жыцця пасля смерці. І таму іх нельга кранаць, потому што гэта літаральна памяць продкаў. З ім можна размаўляць, калі, ну, спецыяльна да іх як бы падключыцца, скажем так. Вось, але калі яно разрэзана, гэта па сутнасці, ну, жывога чэла на кавалкі просто парэзалі і вось так вось. І дрэва, пасля таго, як яго зрэзалі, яно паспытала, каб мы знайшлі таго, хто яго на кавалкі парубаў і адпомсцілі яму. Вось такая штука. І вось гэта чел, ён падаецца, абсолютно просто не уяўляў, што гэта так працуе. Як гэта, праявіць сваё здзіўленне. Што ён што, не ведаў, што дрэва продкаў унутры сабе трымае духі рэальных жывых людзей. Чаго? О, не, ты нейкую лухту кажаш. Гэта дрэва, не чалавек. Калі гэта асобы было, яно ўжо не з'яўляецца. Ты што, рапух налізаўся? Блін, мужик. Ён просто не ведаў. Ён абсалютна не ведаў. Ён не злы чалавек. Ён просто нават не ўяўляе, што ён нарабіў. І вось што рабіць з такім? Блін. Квест у нас не прасунуўся, так? Блін, мне шкада яго забіваць вось за гэта. Ну, типу, ён гэта не за тое, што... Ну, блін... Як бы... Давайте паразмаўляем з дрэвам, можа быць, дрэва пераканаем. Я разумею, што дрэва гэта не суцешыць. Як? Яго парэзалі на кавалкі. Яму-то што? Блін. Я нічога не буду з гэтым рабіць, я пакіну як ёсць. Няма сэнсу ў гэтай помсце. Просто няма. Так, у нас застаецца тады. Жанчына, якая шукала сабе выбух. Мне патрэбна зараз Ace the Trader. Гэта я ў інтэрнэце пагляджу, таму што я не зусім упэўнены. Мне падаецца, прабегся там, дзе я чакаў, што яна будзе, але мне падаецца, проста міма пабег. Так. Так. На мапе павінна знайсціся ў Стонгардзене 566-133. А дзе...
сказано, что на мапе у меня повинна з'явиться однака. Теперь, конечно, мне подсказывает, ни холера у меня не заявилась. Ну так, у меня не заявилось в такой метке. Тонгарден, это что у нас? Ну. А, вось, не-не-не. Место сустрэчы Зейтна. Вось, туды. Я просто пробег мимо яе 10. То бок яна тут была, просто что я не заўважыў. Яна ўжо сябе выбухнула, так? А, вось, яна лягла ў магілку. А, нотатка. Спакой, нарэшце спакой. Гэта канец адной главы, але пачатак наступнай. Я пабачу сваю бібліятэку. Я зноў пройдуся па яе залях. Яна дакладна не хацела быць гэтым самым мандэдам. Так, добра. Гісторыя яе скончана. Чекайте-ка, у нас есть на мапе. У нас еще есть шелесты, Breaker's Cave. Мне падаецца, гэта якраз той, які з багамі. The Law of the Order. Зараз. The Law of the Order. Это вельмі стары квест. Мне падаецца, гэта той, які забагаваны, які не знікае метка. Так, есть некалькі варыянтаў праходжання. Закрыть просто квест гэта. Угу. Нешта дзіўна. Банк, калі вы забілі Мордуса і атрымалі яго амулет, вам... Ага, так, тут два баги, за якіх як толькі надатку атрымаў, трэба. Так, лохар гэта гномс. Так, я паспрабую, але тут справа ў тым, што тут іншы квест, карацей, перашкаджае яму, то бок. Справа ў тым, што трэба, а як толькі атрымаў гэты... Лохар у нас, дарэчы, вось тут. Як толькі атрымліваеш там нататку пэўную, трэба адразу бегчы да лохара, альбо адразу жа ламаецца квест. Ну, тыпу, квест вельмі хутка зламаецца, калі працягнуць яшчэ іншы там сюжэтны. Вось. Таму што ён становіцца больш прыярытэтным, і ён прасоўвае гісторыю далей. Вось гэта, тыпу, немагчыма з ім размаўляць. Ну, типу, ён размаўляе на зусім іншай тэмы, і ўсё, яно блакуе, па сутнасці, гэты квест. Ось, таму, калі хочацца, каб гэты квест не закрас, патрэбна з ім размаўляць адразу. Але я, вядома, я там мільён квестаў зрабіў перад тым. That's right. Lost one of my best lads, Anhar. Didn't get Charlie's body back, though. Maybe one of them beasts took her like they did the sorcerers. Bloody lad. Flapping his gums in the next life. We will. Well, I reckon that's good news. Poor thing. Whatever needs to... Ну, карацей, все. Ну, высяны квест. Немагчыма яго прасунуць. Так, як я напісана на вікі. Я уже просто бачу, што гэты запад у мяне быў. Тому гэта я уже шукаў. Застаецца один квест толькі. У нас засталіся тролі. Давайте ляснем тролляў. Так.
А, не, гэта не тое. Придется пробегчыся. Ладно. Давайте побегаем. І гэта апошні квест, і мы пакідаем другі акт. Па сутнасці, я зараз збіраюся разламаць эканоміку мостовую. Тут ёсць два тролі мостовых. Адзін з іх за вельмі танны і просто, ну, там, нейкую гісторыю гатовы прапускаць усіх, каму не трапіць. А гэта патрабуе нейкіх мільёнаў грошай, каб прайсці праз свой. І пагражае ўсім. Справа ў тым, што мне падаецца, як толькі я перамагу, і кожны з іх, ну, даў мне заказ на забойство іншага. На тое, каб разабрацца з іншым. Вось. І той, хто агрэсіўны, прапанаваў першы, але той, хто спакойны, сказаў, што типу, ах, ён такі, ну давайте карацей, і вы яго. І тады вы яго лясніце яшчэ. Вось, у выніку яны свой бізнес тут як бы спрабуюць павырашаць. Але я ўпэўнены, як бы я яго не вырашыў, ён будзе непрыемны. О, дарэчы, я ж кніжачку не набыў, а не прачытаў. Дайце-ка кніжачку прачытаем. На чырвонага прынца. Дзе яна там? Вось она, я набыў. Правильно? Я чырвоны прынц. Вывучыць. Уэ. І зараз яго... О, ён на 3. Блин, у мяне тады я вось гэтай бар'еры ніколі не карыстаў. Гэта неблагі удар, канешне. Разлавацца... Пам-пам-пам. Гэты удар я бы ўсе пакінуў. Давайте онслот я скіну. Потому что мне падаецца, вось гэта больш ультимативная штука. Нормально. Это прям крутые просто здольности. Мне вельмі падабаецца, што есть здольнасць такая просто... Я прокидываю и здымаю полностью фізічную броню. Гэта прям на боссаў нейкіх карыстаць. Адразу просто пачынаць бойку з гэтага. Так. І вось гэта чел. Back so soon? Так, я вернуўся. Дайте-ка момент. Так, добренько. Вытягнуть зброю и сказать, что Марк послал нас. Это ты перший на яго збираўся пазбіваць. He smirks as he raises tree-trunk-sized arms at... Добра, кидаецца ў бойку. Ён 18 ўзровень, але пры гэтым не мае аніякай брані. Што робіць яго даволі простай цэлью, насамрэч. Ау! Амаль мінус. Так. Пачакайце-ка, статус Fortified. Ён фізічная броня, немагчыма тэлепартаваць. Давайте заморозим яго. Так. Оу, пачакайце-ка, я што? А чаму так хутка... А, не, ладно, нормально. Давайте дождик яшчэ наверх. Можа замерзне. Нахрен. Оп, замерз. Цудоўна. Вось так. І... Усё, конец хода. Добра. Так. Не, натхнение нам не патрэбна. Мы зараз будем... Бам. Крыт. Мы можем яго пракінуць, канешне, яшчэ дадаткова. Але пакуль неабходнасці няма, ён все равно свой ход пропусціць. Так. Ёсць. Guardian Angel просто must have зараз. И я жадаю фізічную броню кинуть на Фейна. Так. Ён разморозіўся. И я могу
Блін, маланка яго ляснуць, альбо спадзявацца, што мы яго прастанем раней. Я просто баюся, што зараз на вадзе я сам сваіх жа пастаню ўсіх. Так. І... Я нават не упэўнены. Давайте вось, лёд. Вось гэтае. Цудоўна. Замарозілі яшчэ раз. Пачакаю тады справу. Можна было бы інфекцыю нейкую, конечно, накласць на яго. Ну да ладно, давайте паучка. Паучочак. Угу. Паучок можа цела мёртвае з'есці, якое тут валялася удала. Бам. Бам. Hurts, doesn't it? Нормально. Колькі ён лечыцца кожны ход? 3992 ён лечыцца. Мне патрэбны абавязкова заклён, які не дае магчымасці лечыцца яму. Это адзіны спосаб, як яго ўвогуле перамагчы, я толькі зараз заўважыў. Так. Чырвоны прынц. Давай ты скарыстаешся такім заклёнам. Мне павінны быць такія, абавязкова. Хотя бы один. Во, у меня таких набор целый. Давайте подойдем ближе. И я скористаюсь. Оп. Накладываем. Усё. А, иммунитет. Да, дикейнг. А чему его иммунитет? Ага, нельга таки статус накласть. Цудоўна. Цудоўна. Конечно, самое складанае тут будзе ў яго прабіцца скрозь яго эту самую регенерацию. Хотя, ну, я могу, мне падаецца, я уже ДПС такі выдаю, что перебиваю, карацей. А, ну вось, і зноў яго поўнае здароўе. Не халер сабе. Мне казалі, што добрая ідэя яго забіваць на 13 узроўні. Мне пісалі у ютубе ў каментах, што типу, о, на 13 узроўні яго можна заперамагчы. Я такі, не халера вы билды збіраеце. Каб наносіць кожны ход по 4000 пашкоджання на гэтым этапе. Я просто зайздрасць. Конечно, можна, я не збіраюся казаць, што гэта немагчыма, але не халерш сабе. Так. Чым бы яшчэ яго такім ляснуць? Вы зараз я баюся маланкамі біць, таму што рэальна яго застане просто. Ну, сябе застане. О, Hail Strike. Ось яшчэ ён умесціцца мне. Оп. Цудоўна, замарозілі далей. Працягваем. Так. Чым бы таким яго... Давайте отруту накладем. О. Яна кислота? А чаму... Што? А чаму кислота наклалася? Там дзесьці проклятая была? Знижае фізічную броню. Блин. Зараз трэба гэта здымаць. Мне уже было Чакайце-ка, я што, і благословление забыўся ўзяць? А где благословление мое? Это же дефолтно. А, не улезло. Окей, ладно. Я чымсьці ахвяраваў тут. Благословление не брать. Паскарэнне на ікона. Давайте так. Нормально. Так. Давайте ему настреливать. Блин, просто что? Это жесть. 3000 это занадто, мне падаецца. Па-за межамі моих нормальных магчымасцяў. Ну, реально 3000? Ну, лечыць на 4000, і он палову свайго здароўя лечыць. Это что за жесть? І гэта ж статус ніяк не здымаецца, так? Ён просто, типу, застанецца. Як мне гэта ДПС выдаць увогуле? Типу, калі бы я мог выкладываць 4000 у ход...
Давайте розлаватися якраз таки на червоного принца. На потом. А я на кольки он на рейдж? Блін, ну на один ход, так? Продівбаю. Жесть, конечно. Это жесть. Так, він шокований і суперкондактор зараз. І он, а ось, і он застанений. Альбо у яго стану вось гэта... Не. На яго просто фізічна нельга накласці декейнг. Я магу нейкім чынам зняць гэта, каб яго... на яго можна было декейнг накласці. Это жесть просто. Давайте у яго атруту. Ему... А, ну яго імунітэт да... Чакайце-ка, чым яго можна прабіваць увогуле? Да полымя ў яго слабасць. Блін, ну, каб я ведаў. Бам! Пачалі з гэтага. Запальванне. Добра. I'll yield to none. Я ўсё роўна нешта не прабіваю. Гэта не ок. Па-па-па-па-пам. Гарантаваныя крыты з звычайных атак у нас ёсць. Жесть, это ж, ну, літаральна усе персонажы павінны мець... Это прям билд под гэтага троля патрэбна. Я думаў, гэта будзе ізячны квест нейкі. О, пачакайце-ка. А чаму у яго няма зараз гэтага статусу? Ён знік. Можа быць, ён стаяў у крыві нешта такое, альбо гэты статус быў часовы. Ну, карацей, знік статус тып кроу троля, і яго зноў можна станець, усё нормально. Ну, не станеце, в сэнсе, што можна яго спакойна біць просто. Окей, ладно, не, тады гэта не настолькі шалёна. Это просто патрэбна было перажыць. Так, давайте яшчэ яму фаербол. Можна неяк фаербол кінуць, так, каб мне не прыйшлося пакутваць. Цудоўна. Оп. Нормально. Накладываем. Вось, крывачок. Ну, языкі полымя, якія не ўпэўнены, што яны увогуле на яго будуць уплываць. Не, ладно, ён нармальны. Адзінае, што вось гэта шалёная як бы штука выглядала абсолютно. Все. Добіваем. 38 тысяч з яго. Монополія Марга. І неідэнтыфікаваны персцёнак. 183 магічнай брані. І гэта адначасова і канстытуцыя, і баявая справа, і паляўнічы гідрасафіст. Я, дарэчы, думаю, я дам гэта Лойс. Лойс, калі ласка. Які-небудзь у цябе ёсць, які-небудзь не на гідрасафіста? Вось у цябе ёсць на гідрасафіста, але стары. Давайте вось гэты заменім. Вось гэты. Цудоўна. Зараз 100% прыйдзецца забіваць яшчэ і таго троля. Таму што ён такі: о, цудоўна, у мяне знялі канкурэнта, давай, карацей, плаці мільён грошай за праход там. Чаму тут гэта парушым эканоміку зусім? Так, вось там. Мне прасцей будзе дабегчы, тут няма добрых варыянтаў тэлепорта. Рэальна зараз прыйдзецца хутчэй усё двух тролей забіваць. Як я і думаў.
Конечно, мяне вельмі здзівіў гэты статус, які па 4000 рэгенеруе, таму што у маіх персонажаў, каб вы разумелі, у іх вось, напрыклад, 1000 здароўя, у майго танка, можна сказаць, 1500 здароўя. То бок сам факт той, што я магу яму і камусьці нанесці 4000 заход, гэта настолькі шалёна. Life is good. Ah, you again. Так, мы разабраліся з Грогом. Aren't you just my favourite person today? Бізнес час часу можа бути складаним, але But paying customers like you make it all worth it. Платити таким клієнтам, як ти, яно I've окупається. even been thinking lately about improving Я останнім my часом business. думав на контакт, як поліпшити мій бізнес. У Грога були цікаві ідеї, Be trying out some of his policies. так що я поспробую некоторые з його політик. Let me know how you like them. Скажи-ка мені, як вони тобі сподобаються. The feedback of my Калі мені завсёды важны фідбэк ад маіх шаноўных клієнтаў. Спытаць прайсці праз мост. a pittance. Вось, і яго кошт быў типу 10 монеток, а зараз ён 15 тысяч пытаю. Сказаць, што занадта высокая цана, нават Грог такого не пытаў. Grog? Грог? Grog's bridge is nothing compared to my little beauty. Мост Грога ні ў якае параўнанне не стаіць з маёй прыгажуняй. That Зараз бойка, і там пачынаецца на фоне. Але, дарэчы, што ўсё, што ён прапануе, ні халера мне не варта. Абсолютно, давайте забираем. Так, ну што, Марк за тролль. Ён 15 ўзроўня, а не 18, што вялікая розніца абсалютна. Так. Цікава, калі бы я яго першым забіў, то прывяло бы гэта да таго, што той такі, о, блин, ну у яго нешта, не, я не думаю, ні халеры, ўсё дрэнна было б у любым выпадку. Я такі, ну можа быць, там быў нейкі кампраміс, але не, мне падаецца, не адсутнічае такая штука. Так, давайте-ка, што я магу? Я магу яго замарозіць? Так, я магу яго замарозіць, я ўпэўнены. Давайте вось так зробім. Палем яго вадзічкай. І пасля гэтага айсфэнам яго замарозім. Бам. Вось, троллёўская кроў. То бок, па сутнасці, я так разумею, мне патрэбна перажыць вось гэты яго момант. У яго, дарэчы, колькі лечыць? Ну, 2000. У 2 разы менш. Так. I'm ready. Guardian Angel. Glory is mine. На выпадак, калі ён выйдзе са стану, я прыдзёбуся дзесьці. Так, замарозілі яго. І натхненне на ўсіх. Угу. І у яго таксама слабасць да полымя, правильно? О, яго слабасць да атруты. Ось гэта цікава. Угу. Поэтому наносить так. Ёсць. А да полымя ў яго добра усё, так? Наадварот. Так, ад полымя ён будзе лячыцца, так што полымем мы яго не б'ем. Ёсць. Калі атрымаецца, то просто перажыць яго вось эту ўсю хрень. І нармальна будзе. Блин, ён лечыцца ўсё роўна вельмі хутка. Так, стан на яго наклалі. Працягваем над ім. Альбо можа патрэбна, каб кроў ад крыві пазбавіцца. Тыпу, можа быць, ён стаіць у сваёй крыві. Я не ведаю. Не ўпэўнена. Так.
І зараз хуткасць на нашага Іфана, каб больш пунктаў дзеяння было. Stop. Stop. Смотрите, стоп. Сам спыніся. А, вось, усё, з яго зняўся гэты статус Стоуна. То бок зараз яго можна просто дабіваць. Каго б'ём? Разбіраемся з тролямі. У нас... Я як адчуваў, карацей. Адзін троль, калі мы перамагаем троля высокага ўзроўня, другі такі: о, у майго канкурэнта былі цікавыя ідэі. Зараз плаці замест 10 залатых там, альбо аднаго, заплаці калілка 15 000. Ну вось, карацей, так, я пазбавіўся ад гэтага троля. Я ведаў, я прям адчуваў, што гэтым скончыцца. Ну да ладно. Зламаць эканоміку. Так, ну план быў... Як бы хацелася паглядзець, і яно таго шчыра было варта. Ага, астатнія не ожидаюць просто пераходзіць. Ладно. Калі не ожидаюць, то не ожидаюць. Гэта быў апошні квест. Прям апошні, каб вы разумелі. Мы вяртаемся на Lady Vengeance. І зараз будзем размаўляць з усімі тут і сыходзіць. Так, Мелоді. Што ты сабе думаеш? Куды ты пайшла? Гэта канец другога акта. І па сутнасці так. Потым мы адпраўляемся на безыменную выспу, на якой мы павінны атрымаць сабе сілу святога. Гэта вось наш наступны квест. Нейкі врушняк у цябе за спінаю і голос Лойс хутчэй табе ў вушы. Слухай, босс, мне з Мелс патрэбна кое аб чым паразмаўляць. Ты не супраць? Давай. Вітаю, Лойс. Я бы хацела кое-чаго цябе пачуць. Ці зрабіла ты так, як табе сказала? Ну так, наконт гэтага. О, распавядзі ка мне, гэта гучыць цікава. Ну, гэта толькі палова, скажем так. Я сустрэлася з Джейханам, і ён паспрабаваў экзарцызм, але ён не спрацаваў. Так што дэмон усё яшчэ там унутры. Ну так. Да, я разберусь з гэтым, Лоіс. Мама Мелоді кое-чаго придумае. А у цябе атрымаецца? Конечно, атрымаецца. Вядома, што... Ты ўжо павінна ведаць, што ты моя самая улюбёная. Мне падавалася, табе ніхто не падабаецца. Мне падавалася, табе ніхто не падабаецца. Я не сказал, что ты мне падабаешься. Я сказал, что ты моя фейворит. Ну, блин. Добренько такое. Не мы. Нам не самые улюбённые, так. That's the nicest thing anyone's ever said to me. It's the nicest thing I've ever said. Ладно, давайте я перекладу это. Я подумал, что неважная фраза будет. Черепит. Блин. Зараз. Черепит. Это, карацей, кавалок... Что ты... Ну... Типа, ты мне сам, ты не моя улюбёная, ты мне, ну, типа, ты you my favorite, обраная, скажем так, ну, не ведаю. Кавалок вишеньки на вершине целой горы хламу, калі табе так падабаецца. О, Лойс такая, гэта самая прыемная рэч, якую мне хтосьці калі-небудзь казаў. Маладзі, гэта самае прыемнае, што я калі-небудзь казала. Так. Фаворитка. Вось, дзякую вялікі за слово.
Добренько. Мелоді, що-небудь розповіді. Вітаю, Пладін, вітаю, вітаю. How to become the divine and whatnot. Ты что, не повинен ходить и разбираться, як ты повинен стать святым и подобное? Ці можна і романсить за Олесю? Я не ведаю, може бути. Я не ведаю. Так, сказать дрэнные новины. Майстер Сіва Her померла. eyes flash with something. Anger. У її в очах щось з'являється. Магчима злость, магчима жах. Але Never mind. неважно. Better focus on the task at hand. Нам лепей сконцентрироваться на задаче. She looks straight ahead, ignoring. Я наглядеть прямо, игноруючи тебе. Сказать, что мы научились... мы доведались то, что нам потрібно було доведаться, і ми ведаем наш шлях, як добратися до безіменної виспи. Well, aren't you industrious? Ну, ти не винаходник, ти. Seems all the riffraff's back aboard as well. І виглядає так, що усі уже вернулись на борт. Ready to set sail when you are. You're Готов відправитися, коли ти скажеш. Так. Коли ти вирішиш покинути эту зону після этого повідомлення, у тебе не буде можливості вернутися назад. Ваши открытые квесты будут закрыты и заархивованы. Не отправляемся, давайте з остатніми поразмовляем. А ось і Джейхан, гэты майстер. Якраз таки. Пум-пум-пум. Ладно, я думаю, не варто зараз набывать. У нас хватает предметов, мы довольно добро апранутые. Это не некая проблема. Тому давайте что-нибудь попродаем, то, что нам не потрібно. Розного сміття якого. Ось гэта отправляется, ось гэта. Туніки розные. Пальчатки телепортации, які не актуальные. Амулет бездани, 6 уровень, абсолютно не тое. 14, 12. Ось это мы покинем, там особный уникальный сет. Я вже трохи забыла, а Мел по сутності хто? Яна з'явилася на кораблі і сказала, що, типу, я тебе проведу. Гэта яе ідея була пайсці да майстра Сівы, якая навучила нас, ну, типу, ритуалу, які, дзякуючы якому ми і ведаем увогуле, як, ну, типу, звяртацца да Бога ўнутры. Вось, дарэчы, можа быць, варта было... Зараз давайте ведать, что мы плошку гэтую покинули там, а давайте-ка возьмем ее с собой. Потому что, когда нам спотребится, мы ее не вернем просто. Это зараз добрая думка. Я амаль уплыў без яе. Просто можна заўсёды правесці ритуал, які звяртае нас до Бога ўнутры. Так, вось с тобой погандляваць. Слухайте, мне карысней з іншым гандляваць, правильно? Потому что... Ай, фрэнзі. Продал. Столькі выкладываў усё. Давайте хутенька. Вернемся ў дом майстра Сівы, перад тым, як мы сыдзем адсюль і заберем плошку, якую ритуальную. Потому что, дзякуючы ёй, магу реально сабе атрымліваць, ну, вяртацца да Бога, гэта важная штука. Я просто там яе кінуў, тому что я заўсёды... Там напісана, як ритуал праводзіць, і я забываўся просто з таго, што з перапынкамі туды вяртаўся вялікімі. Мне прасцей было плошку гэтую, там, міску атрымаць якраз таки у падвале. У подпале. Так. Отправляемся. Вось она тут. Верните ко мне яе. Есть. Ну всё. Леди Vengeance. Поразмаўляць зараз з усімі астатнімі, па сутнасці, моя ідэя. Альміра. Нас гэта непрыемная жанчына, яна сама ўвесь час да нас звяртаецца. Яна звяртаецца, але мала ли мне патрэбна будзе адправіцца... Ну, калі яна вырываецца і спрабуе нешта сказаць, яна не ёй вельмі шмат намаганняў патрэбна, каб з намі паразмаўляць. Так я магу да яе адправіць Be любы on your момант. way now, my dear. I haven't felt this free in a long time. Дарэчы, з гэтым чалом мы ні разу не размаўлялі ўвогуле. Так. Угу. I've plenty of fighters for half. Oh, I. Так, это яна наёмнікаў можа даваць. Забыўся ўжо, што такая опцыя Good to ёсць. see you again. Of course. Told you I would, didn't I? Up to you.
Добро. Просто проверяю палубы, что у нас все у порядку. Так, Флетчер Корбін. Так, ну по сутності я нічого такого не бачу. Він пропонує лук на 16. А, у мене і так уже, блін, на 16 уровень є. Ну, нічого, добре, все. Я ще раз про мейл. Як яна з'явилася, пам'ятаю, що яна такое. А ось гэтага я не ведаю. Яна ні халера не патлумачила. Яна выглядае як эльфійка, таму што высокая, але у яе палова твару схаваная. Па-моему, яна была ў першай частцы? Па-моему, яна была ў першай частцы. Мне ўспаміны так неяк дрэнна... Блін, першую частку настолькі даўно яна была, я абсолютно... Я реально, вось першая частка сюжэтная, я нічога згадаць не магу. Але больш з таго, што не было яе, так? Добра? А вось, тыя, хто актуальна праходзіць, таму што літаральна я праходзіў першую частку, можа быць, тады, калі яна толькі-толькі выйшла. І я праходзіў шчыра, я не вельмі сачыў за сюжэтам, прям, ну, там, што мы з сябрам гулялі. У нас было шмат весёлых момантаў, але яны былі самі па сабе, галоўны сюжэт мы неяк не асобна я там запамінаў персонажаў. Таму што іх там да халеры. Так, добренько. Давайте перед тым, як мы адправімся, зладзім перапынак. Зараз сам момант будзе. Я паснедаю і буду гатовы поўны сіл для наступнага акту. Я кроме белага каточка мала што памятаю. Белага каточка? Добренько, глядзіце. Гэта літаральна канец другога акту. Так, і мы адправляемся ў... белага каточка, людска. Окей, я зразумеў. Пакіну вас тут на недоўга, літаральна 5-7 хвілінак. Паставлю яшчэ блок рекламы, каб аб нас адчапіўся Twitch са сваімі прыроламі клятымі. Вось, і вярнуся адразу пасля гэтага. Хутка буду. I've got sword fighters, mages, archers, all willing to fight by your side if the price is right.
You can put a price on the warriors I have for hire, but you can't put a price on the glory they'll win. No one's ever regretted having extra help in a fight. I'll guarantee you that. Allies for hire. Я вернувся. Зараз протягуємо. Добре тоді. Блін, я ще одну реч забув. Так, зараз вернуся я ще. Expert warriors for hire, all seasoned in combat. They won't let you down. Кадіма запостив скрин з ОД. Страшно, там телевізор. Ну-ка. Коджіма. А, я тилтери запостив, так? А, это постер. Не, он же ж довольно давно, не? Типа там коридор такие с телевизором. Блин, мне показывает, что ему... А, не, это... Челухта. Не веду навод. Это коридор такие с желтыми стенами, так? Про его говорка. Там просто так это по посту этому дне, что 2-3 тижні. Не?
Ратум телевизора БТ. Ну, конечно, можешь дослать посылку прям на пост. Потому что я нешта, ну, бачу тільки то, що я бачив 2-3 тижні назад. Так. Добренько, Мелоди, давай отправляться. Сказать усім на борту, что мы готовы To отправляться. set sail when you are, your holiness. На Hollywood Animal отправляется 2500. Дякую велике. Hollywood Animal. Stick. Now, on to the interesting part. А зараз до самого цікавого. Пішли катсценочки. After many adventures, the party finally reached the place where Godwoe can go to become divine. But more surprises and difficult choices awaited. Калідор, але нешта сёння яго і ён асабіста і студыі запосцілі. Там ён запосціў рэпост, зарабіў нейкія разборкі таго, што там адбываецца. Вітаю, очпаты, капітанчыкі. І вось мы прыбылі. Безыменная выспа. А я думала раней, што Мелоді гэта ўвогуле без фантазіі. Імя без фантазіі. Мелоді гэта проста хвароба. Ну, літаральна, імя хвароба. І яна такая, я думала, што Мелоді гэта без фантазіі. А голос вось гэта хто? Я думала, ведьма, якую мы забілі. Так, гэта яе голос. Still, it's what's on the inside. Дарэчы, яе даўно не было. Right? Ну, яна была толькі ў першым акце і You're ўсё. meant to become a god. Па-моему, яна ў другім не Can't ўзнікала. help but wonder Я ўжо exactly шчыра what пра яе you забыўся, meant ну, to типу, do with such a vow. каб ты зараз не нагадала, я бы і не ўзгадаў, што яна ёсць. Ўсё ж такі, лічыцца толькі тое, што ўнутры, правильно? І гэта месца, дзе ты павінен стаць богам. Мне ўсё цікава, што ты збіраешся рабіць з такой сілай. Сказаць, што мы ўсё яшчэ не ўпэўненыя, што мы правільна. Тры варыянты. Першы, сказаць, што мы зробім усё неабходнае для сусвета. Другое, што гэта будзе наша моц, і нікому, ну, карацей, і мы будзем самі карыстацца як палічам. І трэцяе, сказаць, што мы не самі, можа, не самая ўдалая асоба для працы гэта. Для голас ведьмы, так, яна наратар у катсцэнах. Так, ну, яна з самага пачатку, там, самая першай катсцэны была. Просто, па сутнасці, мы яе, тыпу, атакавалі, яшчэ яна, вось, у пачатку сам была на караблі, потым яшчэ раз мы яе атакавалі, потым яна знікла кудысьці, і ўсё. Сказаць, што мы не самы падыходзячы чалавек. All the better. Так і Power лепей. is best wielded by those who have no Моц desire лепей за ўсё, to do well. як гэта? I'm certain of it. Лепей даваць, як гэта? Моц сілай кіруе лепей той, хто, каму яна не патрэбная. У цябе добра атрымаецца, я ўпэўнена ў You'll гэтым. want to hurry now. Divinity is Табе waiting лепей for паспяшацца, approval. святасць цябе чакае ўсё ж такі. Што нам чакаць на выспе? Excellent question. Цудоўнае пытанне. Normally, Звычайна this гэтае place месца would павінна only быць, be known to Godwoken, but павінна быць вядома толькі judging by the богаабуджаным. ships burning Але away, гледзячы there's на караблі, якія спаленыя ў завадзе, Бэй, ну, карацей, каля берага, тут быў прарыў, можна сказаць. Яна жывая, яна памёрла, не памёрла. Яна, тыпу, яна дакладна вернецца яшчэ. Тыпу, там такая размова была. Тыпу, яна дакладна можа паміраць некалькі разоў. Ну, тыпу, знікаць. Усё. Ось. Regardless of who's on the island, all that matters is who is У незалежнасці ад таго, хто знаходзіцца на выспе, усё, што важна, хто уздымецца да святасці. І упэўніся, што гэта будзеш ты. strongest will survive. Самы сильны выжыве Ascend. і ўзнясецца. Спытаць наконт крыніцы, якую згадала наша I'm багіня. hardly an expert on the matter, but На I'm жаль, sure я не з'яўляюся эксперткай у гэтым сэнсе, але я разумны дастаткова, каб скласці 2 і 2. Там, дзе ёсць акіян крыніцы, павінна быць калодзеж, з якога можна, і як гэта можна ўзяць. to rise to divinity. Каб узняцца да святасці, то мне патрэбна хутчэй за ўсё, ну, як гэта, выпіць.
Але я не ўпэўнены, што гэта так будзе проста. Сір Лора. Слухайце, у сыра Лоры срок 1 здароўя, якога хрена? Паглядзі-ка на гэтую выспу, Керкус. Пакрытыя лясамі, сапраўднымі лясамі. Over the stink of the water. Ты можаш гэта адчуць скрозь гэты смурод вады? Those woods are ancient. О, гэта старажытныя лясы, прям. Дзіўна, што пасля таго, як наратар не кажа рознае непрыемнае пра нашых герояў у катсцэнах, і вось каманда 4 ёлпняў ледзьве дапаўзла да наступнай мясцовасці, запароўшы усе квесты, што маглі. Ну, да, каманда лахоў. Так бы адразу і пачалі бы размову. Вітаю, прыбай, вітанкі. Мы знойдзем тут падказку наконт вялікага жолуда. Некаторыя з гэтых дрэваў павінны быць старыя, як і самы першы лес. The Knights of Dre will never find us here. A perfect sanctuary to Дрей, я ўжо перакладаў гэта. research. Дрей. Так. Дрей гэта, блин. Я ўжо. В сэнсе. Знайсці мы не можам такое слово. Рэальна, мне падаецца, я перакладаў гэтае слово. Дрей. Дзіўна. Рыцары Дрей ніколі не знайдуць нас тут. Ідэальнае сховішча, каб зрабіць перапынак і скончыць нашае даследаванне. Я забылася, што Джахан таксама паплыў у нашым караблі. Так, ён з намі. Ён там тусіць. Так. Усміхнуцца сказаць, што ён думае ўзяць тут вакацыю. There's no rest for the Пляжны wicked, эпізод Lucas. будзе карацей. And even Няма less for адпачынку those нам у who want to save Кверкус. the world. Нават яшчэ менш для тых, хто спрабуе выратаваць сусвет. Somewhere on this ancient isle, Дзесьці на гэтай старажытнай выспе павінна быць падказка, якая можа дапамагчы нам спыніць жолуд. we must tread Нам павінна паводзіць сябе асцярожна. Я ўпэўнены, што гэтыя цудоўныя землі могуць быць небяспечныя, але, як мінімум, яны павінны быць вольныя ад рыцараў Дрей. Што б ён зрабіў, калі бы ён сутыкнуўся з гэтымі What рыцарамі? would we do? Што б мы зрабілі, Кверкус? Why, we'd Ну, make them sorry they Яны never бы left дакладна their пашкадавалі, mothers што яны ўвогуле пакінулі гнёзда сваіх бацькоў. Anyway, we have something for your new best А ў любым friend. выпадку у нас кое-чаго новага ёсць для нашага новага лепшага сябра. The squirrel reaches out and hands you a piece of bark covered in tiny, scratched handwriting. Дрей, Squirrel's Nest made of twigs and trees. Рыцары гнязда, карацей, так? Окей. Так, вавёрка цягнецца і перадае вам кавалак дрэва, пакрыты маленькімі надпісамі. Something I discovered in your lizard friend's basement. Штосьці, што я знайшоў у падвале вашага сябра яшчура. Ёй дакладна не будзе, яна не будзе шукаць гэтага, але карыстайцеся гэтым. Тры хронікі дадалося. 3 новых рэцэпты. Да божахна. Зараз у нас обновлення по квестах пайшлі. Так. Ён даў нам па сутнасці рэцэпты, правильно? Рэцэпты. А нам не паказвае, што тыпу вось у гэтым раздзеле? Не? Гранаты? Няўжо? Ну, грымуары тады? Вось. Vampiric Hunger. Аура. А я магу, блин, паглядзець, што яна робіць? Ладно, давайте зробім, мне ўсё роўна лішняга ёсць. Оп. Ифан. Што там за кніга атрымалася? Vampiric Аура вампірычнага голода. Так, дадае 50 лайфстілу усім персонажам вакол вас. Отправляецца да гідрасафіста, гэта ідзе да Лойс. Так, так. Лойс, у тебя есть месца яшчэ?
Ні халери няма месца. Пам-пам-пам. Это полностью речи обновляя. Знову будзе вока тудацца ад спіса квестаў. Ну, все равно, я побоююся гэтага, шчыра прям побоююся. Глобальное охолодживание. Можно, дарэчы, блин. Я думаю, что я Лойс возьму память просто наступным. Типу, абсолютно забью на ўсё и просто память её разгоню, тому что у яе нейкіх здольнасцяў. Мне хочется больше на панель вынести. Надо цікавыя рецепты на заклён. Так, яны прям неблагія. Дарэчы, вось конкретно по змешванню, может быть, варта паэксперыментаваць конкретно з... Блин, гэта реально круты заклён. Давайте скинем вось гэты Arcane Stitch. Просто ён вяртае 100 магічнай брані і, конечно, здымае цэлы мільён статусаў. Не, да, блин, і то, і другое, все патрэбна. Chain Lightning крутая, Close Circuit крутая. А гэта колькі патрабуе? 2 memory слота. У любом выпадку трэба вывучыць за Лоис. Трэба... Scoundrel. Пачакайце-ка. Там, типу, ёсць варыянты, як гэта сумясціць? Зараз. Гримуары. Яно ў любым выпадку. Так, усё зразумеў. Добра. Блин, гэта круты заклён. Гэта круты заклён, але ён патрабуе ўзроўні ахалоджвання глобальнае. Так. Узгадваецца наратар з The Bard's Tale. Шкада гульня занадта сур'ёзная, было б цікава пачуць нешта падобнае тут. Блин, я Bard's Tale я ўвогуле прапусціў. Я чуў пра гэтую гульню, але абсалютна цалкам міма мяне прайшла. Там і новыя нейкія выходзілі, так? Не так і даўно. Я па сутнасці, я пра Bard's Tale пачуў толькі у гэтым самым. З нейкага там рэмейка не так даўняга. Адносна нядаўняга. Вось, там нейкі тыпу, як Dungeon Crawler быў такі. Нешта такое. Пачатку 2000-х. Не, быў Bard's Tale, быў які 10-20, каля 20-го году. Я зараз погуглю, знайду. Апошняя частка Bard's Tale Warlocks of Largfern 22-го году. Ось пра яе я. Зараз я скріншотики пагляджу, ці яно, ці не яно. Блин, а можна геймплея дзесьці пабачыць? Альбо не яно, ну типу... Bard's Tale Barrows Deep 18-го году, гэта хутчэй за ўсё яно. Так, я пра Bard's Tale даведаўся вось. Нейкі, типу, новая частка Bard's Tale у 18-м годзе выйшла. Вось такая вось справа. Вось пра яе я казаў. Это той момант, калі я даведаўся пра існаванне гэтай серыі. It's a bad luck to be you. Окей, ладно, я прям пропустил. Третий акт маленький. Добра. Карацей свежая. Так, у Bard's Tale ёсць, типу, новые часткі. І ёсць 22-го, ёсць 18-го года. То бок серыя як бы жива, хоць і не папулярная, ні халеры. Нават і людзі, якія ведалі пра папярэднія часткі, нават вы не ведалі пра іх існаванне. Так што, показальнік. Так, квесты, открываем квесты. Іфан Бенмест, не хапае знік Александр. Усе ланцужкі вядуць назад да Александра. Бішап, ім патрэбна сказаць на пэўнае пытанне. The Bard's Tale 2004. На Bard's Tale 2004 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі, прабай. Дзякуй вялікі.
Няхай павісіць у спісе. Ну, добра, дамова. Так. Па выглядзе, насамрэч, хоць не гледзячы на тое, што мы кажам, што гэта трэці гэты акт, гульня лічыць гэта ўжо 5-м актам. Гэта 5-й акт па логіцы гульні. Я вось высадзіўся, гэта 5-й акт пачаўся. І ў мяне насамрэч не той, каб шмат квестаў зараз. Толькі гэтая выспа, пра тое, што ёсць туман смерці у Аркс быў дастаўлены, і архідеман-доктар у Арксе. Дран? Не, які спідран. Я ж нават не ведаю, што адбываецца ўвогуле тут. Мелоді, скажи што-небудзь яшчэ? Ну, окей, тут больше нічога няма. Давайте за ўсім персонажам паразмаўляем на карабле. Я магу адчуць чыстыя энергіі крыніцы, якія прабіваюцца сквозь паветра. Добра, альбо лёс. Так, альбо наш праклён, альбо наш лёс. Значит, што, аб чым мы думаем? Думаю толькі аб дэмане, на якога я палюю. Тривиальная задача параўнанні у твоім бягучым пераследаванні святасці. Раскочылі 3 і 4 адразу 5. Просто гульня як бы адразае па сутнасці першы акт. Гэта, ну, там, карабель і, як жа ён, ну, турма, выспа. Потым другі акт па сутнасці гэта ўзбярэжжа жняца, і трэці акт вось зараз толькі пачынаецца, таму што гэта моманты адразання, але гульня лічыць трошкі па-іншаму. Так што для гульні гэта 5-й акт. Гэта цудоўная энігма, так? Уся прыгажосць эльфаў. Yet she defies good and evil in a particularly charming, therefore... Добра, ён заляцаецца да Мелоді зараз, пакуль мы тут гэта міма туды-сюды ходзім. I hope to hear her whole story someday. I'm so... Jahan takes you by the arm. Ён шэпча нам. Do please remember the warning. Калі ласка, памятай папераджэнне, якое даў там у лесе. Come close to divine ascension. Калі Лоіс наблізіцца да святасці, ты павінен дзейнічаць, ты павінен забіць яе. Пам-пам-пам. Ну, таму што так, дэман унутры яе проста, калі ён атрымае доступ да гэтага цела, гэта проста жэсць. Так, добра, гэта не актуальна. Вось нашыя два яшчэ 3 персонажы. Добра. Да іх звярнемся. Так. Будь асцярожны, даражэнькі. Я бачу баннеры чорнага кола на ўзберы. Там. Я вывучыла таблічку, на якую ты мне так прадаставіў. Яна показала мне ўсё неабходнае, што мне неабходна было ведаць наконт стварэння функцыяніруючага Swornbreaker. Swornbreaker — гэта разбуральнік клятв. Яна спрабуе разбіць сваю клятву з істотай каралём нейкім. Вось, які зараз кіруе па сутнасці чорным колам, гэта арганізацыя вар'ятаў. Калі яна ў мяне будзе, я вызвалюся ад кавенанта і магу правесці рэшту маіх днёў з Міхаліем. Ну, блин, не, давайте новыя рэчы не набываем пакуль. Бачыш гэтыя будынкі далей на выспе? Вельмі падобна на тыя пячоры, што ёсць былі ў Блэкпіце, так? Калі знойдзеш яшчэ часткі, якія неабходныя для Swornbreaker, калі ласка, прынесі іх мне, усміхаецца. Я змагу табе адплаціць. І хутчэй за ўсё ты сустрэнешся з паслядоўнікамі бога караля на гэтай выспе, я так думаю. Я бы спрабавала пазбягаць бойкі з імі. Смерць можа зусім не апошняй рэчу для іх. Калі бог-кароль так пажадае. Не, мы будзем іх забіваць, гэта ж тыпу баначкі з экспою, вы што?
Спитать, як протягувати далі. Almira doesn't respond right away. Instead, she turns and gazes intently at the island. Я наглядаю After a long виспу, moment, довго she оглядаю finally виспу і потім speaks. поворачується до I тебе. sense a familiar presence. Я відчуваю A sallow man. знайому He's присутність. there somewhere, Селоумен. likely commanding Так, Black ён Ring там forces. десь. Хоча за You should все seek him out. керує силами He's a foul Чорного creature. кола. But not opposed to cutting a deal. Тебе потрібно знайти його. Ён жудасна істота, але але не супроть зділки. Beware his underlings, though. Боюся тих, хто йому прислуговують. Коли вони будуть сутранити тобі по дорозі, My name should still command respect among them. скажи, що ти мой, ти мой, ну, типу, ти со мною. І гэта павінна даць табе бяспечны праход. Маё імя ўсё яшчэ павінна выклікаць у іх павагу. Я жадаю іх усіх пазбіваць. Мне не падабаецца чорнае кола, мне не падабаюцца магістры, і нахрен яны ўсе ідуць усіх спаліць. Цікавае падарожжа я адправіўся з табою. Мне цікава, ці тут яно скончыцца. Што гэтая выспа паўна небяспек. Можа, у яго ёсць нейкія рэкамендацыі у тым, як працягваць далей? Небяспечнасці так. Ты амаль можаш пачуць адсюль гукі бойкі, калі правільна дзьме вецер. І там ёсць бойка. Там, дзе бойка, там павінны быць наёмнікі. Глеху Думар. No doubt my former comrades will have them in their employ. Speak their words, and you might pass. Добра, там павінны быць наёмнікі і адзінокія воўкі. Я думаў, адзінокія воўкі гэта тая групоўка, якую мы вынеслі, але я так разумею, іх некалькі. Так. Speak their words, and you might pass. Consider it a token of my thanks for the assistance in retrieving anathema. Каму ён служыў? Чаму яны яго пабрацімы? Pursuit of my interests has led me to fall in with some disreputable company in my time. Пераследаванне маіх інтарэсаў прывяло мяне ў вельмі непаважаную кампанію у мой час. На пэўны момант гэтая група была чорным колам. Я ведаю. Не тое, аб чым ты стаў бы ганарыцца. Але дазвалялі яны мне рабіць, што я пажадаю, настолькі адчайныя, што вельмі адчайныя пасля таго, як іх туман смерці знішчыў іх колькасць. Вельмі добрая дамова, пакуль яны не пачалі пакланяцца гэтаму богу каралю і яго інфернальнаму кавенанту. He snorts derisively. The last thing this world needs is another would-be god. Апошняя рэч, якая гэтаму сусвету патрэбна, гэта яшчэ адзін бажок. І армія дурняў, якая жадае ісці за ім. Спытаць, што гэта за кавенант. Это набор дурняў, які думаюць, што хтосьці дасць ім сілу і бессмяротнасць узамен за лаяльнасць. Гэты бог-кароль мае прычыны, каб пачаць вайну з семярымі, і кавенант гэта той, як ён сабраў сваю армію. Яны, як гэта, клятвеннікамі сталі. Як гэта так мне патлумачылі, яны прымушаныя служыць яму памерці і быць перанароджаныя за бога караля. І так, пакуль ён будзе жадаць гэтага. І потым у нейкім шалёным моманце ў будучыні яны думаюць, што іх узнагародзяць. Тады атрымліваецца тая жанчына, ведзьма, якая была, яна якраз такі з кавенанта, якая ў самым пачатку, таму што яна перанарадзілася, і бог кароль яе проста адрадзіў па новай. Ты бы іх бачыў. На іх стаяць на каленях, пакланяюцца новаму тырану, толькі каб разлаваць 7 папярэдніх. Мне атрымалася сысці ад іх, пакуль у мяне ўсё яшчэ атрымлівалася. На жаль, Даліс чакала мяне, каб злавіць.
Што ён ведае наконт бога караля? There's a clue in the name. Ёсць падказка ў назве, ён бог, That wants to be a альбо штосьці, што жадае быць Continue to богом. march to the Seven's Beat, and I'm sure you'll find out exactly what he Ідзі-ка is. далей да семерых, і я ўпэўнены, што ты сам даведаешся, хто ён такі. They're all the same, you know. Tyrants, Яны ўсе падобныя. liars, carrion birds. Тыраны, The best thing would лусы. be for them all to destroy each other and leave the rest of us to live in peace. Лепей за ўсё ім было бы знішчыць адзін аднаго і пакінуць рэштку сусвета ў спакою. Так, добра. Спытаць, што ў яго за прагрэс з анафемай. Анафема гэта меч, які здольны забіваць якраз такі нават багоў. My efforts continue. Мае намаганні працягваюцца. Я павінен сказаць, што гэта вельмі цікавая праца. Нават для такога чалавека, як я. Але я ўпэўнены ў сваім поспехе. Really? Well, perhaps that says more about the caliber of their intellect than anything else. Such a device would be a gross overconcentration of power. It could purge the entire world of all source. Добра. Нічога такога. У яго шмат чаго цікавага. Але гэта мы глядзець не будзем. Альбо будзем. Але недоўга. Не, ўсё нормально. Пачакайце-ка, чаму я у нас... гэта у нас яго не... Ўсё, нормально. Я такі, чаму у нас рэпутацыя нізкая з ім? Я ж на максімуме разганяў. Добренька. Я думаю, можна адпраўляцца. На ўзбярэжжа. Ну што? Як вы думаеце? Наколькі тыдняў мы тут захраснем? Я пайшоў на поўнач. Давайте, мне есть жаданне одно. Давайте у наладах, каб мапа зафіксавалася, то мне перашкаджае шчыра, я не арыентуюся, калі яна бясконца змяняе напрамак. Так, інтэрфейс. Piece highlights, што гэта? Highlights, circle highlights. Вось гэта я дадам. Карысна. Каб бачыць ворагаў лепей. Так. А дзе? Дзесьці я бачыў. Дзесьці налады былі, дакладна. Я зараз шукаю, але была... каб камера не паварочвалася. Святло, постпрацэсінг, не тое. Геймплей. Няўжо толькі ў галоўным меню? Не можа быць такое. Ладно. Слабо верыцца ў гэта. Ну ладно. Просто компас які справа. Who could have done this? I suspect we shall soon find out. Поўнасцю пазбаўлены ад крыніцы цела. То бок, па сутнасці, тут тыя, хто могуць паглынаць крыніцу, былі. Идем на полночь полностью. Это магистр. Тут докладно полностью все вычистили, прям ушчент. Опаньки. Якая цікавая пристань. А ёма, якая структура там. Ладненько, ладненько, ладненько. Я тут буду далей. Протягиваем. You need a bath. Мне зелененьким адзначана, хто гэта? Делорус. Мертвый рыцарь-магистр. Давайте пойдем туды.
Ну-ка. Вітаю, Quick as a Делорус. flash, the Magister has an arrow Хуткий notched як on his успишка, raised bow. а He магістр... pauses. A glimmer of recognition crosses his face, followed a moment later by a roll. Магістр накладає стрелу на свій піднятий лук. Ён спиняється. На його тварі з'являється познавання. І після гэтага ён усміхається сумною усмішкою. My Fort Joy savior. Мой ратувальник з Форт Never thought Джой. I'd clap eyes on you again. Ніколи не думав, що я знову тебе You побачу. always seem to catch me at a low ebb, unfortunately. Виглядає так, що ти мене кожен раз зустрічаєш, коли на самій низькій кропці моєї. I'm the only survivor. Мой отряд був забитий чорним колом. Я єдиний, хто вижив. Що ти тут робиш? Перше, сказати, що ми богообуджені, десь тут на гэтай выспе чакае нас наш лёс. Пам-пам-пам, лепей яму не казаць, гэта мне падаецца. Але я не памятаю, ну так, ён уже з атрада магістраў. Сказаць, што мы разбіліся і выплылі на берег гэтай выспы. Трэцяе, сказаць, што тут вялікія багацці можна знайсці. Мы прыплылі, каб даведацца гэта самастойна. Мне не падаецца, што яму проста першы ў яго ў канфлікт можа сысці з-за таго, што ён такі, богоабуджаны, забіць. А я жадаю, давайте, я пайду на гэты канфлікт, давайте першы. A skeptical eyebrow arches up. Ён скептычна глядзіць. Ты богоабуджаны, гэта выглядае малападобна. У любым выпадку, ёсць больш важная рэч. Александр і іншыя, магчыма, ўсё яшчэ тут. Мне трэба іх знайсці. Давай дазволь мне быць з табою. Заставацца на тваім баку, і ты можаш разлічваць на мой лук у любой бойцы, якая будзе наперадзе. Ну, як бы ён нармальны, падаецца, ён можа быць карысны. Сказаць, што нахмурыцца. Сказаць, што няўжо Александр сам Александр тут. Ён ківае. Я ніколі не думаў, што пайду за ім не пасля Форта Джоі. Magister and Paladin alike. He's like a different man now that he's found the path to divinity. Але ён захапляе для нас ветэранаў, магістраў і паладынаў. Ён быццам бы як іншы чалавек, калі у той момент зараз, калі ён знайшоў шлях да боскасці. Ён вырваўся з уплыва Даліса і Врідемана. І яны паспрабавалі забіць яго за гэта. Яны і іх белыя магістры. Мы лаялісты засталіся на яго баку. Раскол у Святым Ордэне. Крызіс пачвар бездані. Некалькі спробаў забіць яго. Ён не дазволіў нічаму з гэтага змяніць яго. І зараз узнясенне ўжо ў адным крокі ад яго нарэшце. Блін. Давайте яго возьмем з сабой. Ён перакідвае стрэлу сабе праз плячо і ківае. Так, рэакцыя астатніх. Вы хмурыцеся са здзіўленнем. Александр знік з усімі іншымі, калі леді Венджанс разбілася ў зале рэха. Мы думалі, што ён мёртвая. Першае, магчыма, я недацаніў людзей. На выгляд Александр такі ж бессмяротны, як я. Мне падаецца, што штосьці, не так. Мне падаецца, ён такая жа пачвара бога караля, як і гэта самае. Як і астатнія. Ну, з чорнага кола. Яго чорнае сэрца ўсё яшчэ б'ецца. Магчыма, нам трэба прасачыць, каб яго ад яго пазбавілі. Мне эта справа іду даволі добра без майго. Так, сказаць першае, што Александр выглядае так, што такі ж бессмяротны, як я. Калі ён усё яшчэ думае, што ён заменіць свайго тату, яго чакае сюрпрыз. У мяне ёсць пытанні да яго. І лепей бы ў яго былі адказы. Альбо яго другая смерць будзе яшчэ больш балючая, чым першая. Ён не будзе вельмі шчаслівы нас пабачыць. Это будет так весело.
Добре. Ідемо група. У мене є план. Я там ніяких ворогів побачив, мені відзначило. Люди з чорного кола, дефайлери. Я не прям вороги. Я не хочу все ще что-нибудь викликати, скорее я наближуся. Эй, чели. Они нас зауважили. Я навіть не буду ховатися. Мне... Навошта. Так. Добре. Натхнення. Так. Я могу броню сам давайте сам броню подниму себе. У гэтых чамусьці толькі фізічная броня, так? А, не толькі фізічная. Давайте вот так зробимо. Пам. Отрутили. Правильно? Правильно, у яго низкая броня. Хейст на іфона. Цудоўна. Зараз пытанне. Я лепей у таго 1200 у яго, у гэтага 800. Нехай рыгос броні. Ладно. Давайте вось у гэтага чала. Пам. Пам. І можна опрокинуть. Цудоўна. О, гэта чел прямо под моим контролем. Отзначить цель. Адмёр. Адмёр. Так, полностью. Витаю, тетки, витаночки. Давайте-ка... Что, он далеко? Он далеко. Я на вот бесплатно не могу походить за это начало. Давайте вот так просунемся. Поставлю отзнаку. Вот на это начало. Я хоть будет простее атаковать. Во, отзначены. Вероятность ухиления у его снизилась. Пам. Так. Кіраўніцтва не обедаецца, пэўна, знато астудзіліся пад кондиционерами. Ачмурэлі? Няхай ідуць адпачываць. Просто насамрэч на дворе такое, что звар'яцець прям лёгка. Мне вось цікава, ад Хейстед ён не атрымлівае ніякіх статусаў? Не, падаецца, не атрымлівае. Поднять щиты. Добра. Беги сюда. Цікаво ён, конечно. Я нешта чакаў ад яго нейкай дзейнасці типу, о, я зараз буду там рыцарам нейкім, ён шчыт у нас кінуў. Але ён ніякі нахрен не рыцар. Так. Я нават не верю. Ну давайте вось гэта кінем. Потому что наступные персонажи все равно физичные. Так. Балістичний стрел. Кайфово. Мы его и так забьем. Я думаю, нема необходимости. Приємненько. Амаль забил. Просто не вельмі бачу сенс нейкі. Тратиться предметами, коли я его и так перемагаю легко. Давайте тут застанемся. Бам. Так. Чорне коло. Ці, може бути, гэта яны очищают тело. Ну, очищение Purged. Гэта, карацей, полностью яны забирают крыніцу з... я тільки зараз зауважив. Вода просто витікає з портала.
У прынцыпе, а няўжо туды нельга дабрацца ніяк? 100% павінен быць спосаб. Давайте-ка. На мапе просто выглядае так, што яны ўсе адзначаныя. А, там можна хадзіць, але мне патрэбна ад гэтага вось ад гэтай хрэні пазбавіцца, добра? Стаю над патэльняй з карамеллю, хутчэй мёртвая, чым жывая. О, божух, ну не. Колькі градусаў там зараз? Колькі у вас градусаў? Падзяліцеся. Наколькі вы звар'яцелі? Я нагадываю, что просто для усіх, так, при температура на вуліцы, калі яна 35, на сонце яна будзе на 10-15, а можа і магістра, якога ён ведаў. 10-15, а можа нават і 20 градусаў вышэй, так, на сонцы. Таму пазбягаеце быць на сонцы, таму што гэта ўжо вышэй за тыпу 40 градусаў. Гэта 40 градусаў гэта небяспечная тэмпература. Не, ну тыпу прям небяспечная. У чырвонай зоне становіцца. Ось 28 зараз. Ну 28 яшчэ нормально. У мяне зараз у хаце 28. Ну вось. Это лёгкі бриз такі, ведаеце, абсалютна. Белкі звярнуцца. Не, ну тыпу прям вышэй за 40 просто і улічвайце, што калі зараз, напрыклад, 30, то на сонцы можа быць 15, ну дадавайце ад прыкладна 10-15 градусаў наверх. Можаце, і гэта будзе плюс-мінус вам адэкватны арыентыр. Вось. Яно, конечно, залежыць шмат фактараў, тыпу колькі сонца было на працягу дня, там воблачнасць і гэтак далей. Але агулам, ведаеце, ваверкі звярнуцца. Ну вось он сустракае магістра, якога ён ведае. Пірст, мне шкада. Пытаць, хто ён быў для яго. Ён быў старым сябрам. Ён натхніў мяне далучыцца да магістраў. І я пераканаў яго пайсці адправіцца на гэтую выспу. Гэта бы не здарылася, калі б я ў гэтым калі б я гэтага не зрабіў. Астуджайце Сір Лора. Сір Лора, блин, чаму яго 41 здароўя? Што за херня? Я яго лячыў ужо. Казаць, што ў гэтым вінна чорнае кола. Так. Першы сказаць, што відно ў гэтым чорнае кола. Ён закрывае вочы Пірста. Потым настае з кален. У яго вачах бачна ярасць, лютасць. Ты маеш... А, божухну. Ты маеш рацыю, гэтыя забойцы пашкадуюць самы той дзень, які яны ўвогуле ступілі на гэтую выспу. Ідзем. Я раздаваў яго. Упс. Так, давайте-ка полечим. Чамусьці Сір Лора на супернізкім здароўі ён не лечыцца. Давай, Сір Лора, лечыся. І вось гэта яшчэ, на табе. Зараз адлечым. Просто Сір Лора мае нармальны такі запас здароўя. 2000 амаль. Это больш, чым нашага, напрыклад, чырвонага прынца. Сір Лора ждай быць забітым, каб не перашкаджаць актывацыі пастак, прыслухайся да яго ожиданняў. Ну вы бачыце. Я недаацэньваю яго. Труп. Опа, приказы чорнага кола. Вам павінна пазбавіцца ад рэшткі магістраў, там, дзе яны, ну, выйшлі на бераг, карацей. Так, а потым збярыцеся каля храма Раліка, каб працягнуць з яго знішчэннем. Ралік — гэта адзін з 7. Чаму Ралік канкрэтна? Чаму яны аднаго яго толькі знішчаюць, альбо ў чым сэнс? Мёртвыя паладзіны, мёртвыя... Добра, тут жесть карацей.
Граната тремора. Так. Мой план был просто отправиться, типа, полностью пойти на полночь и с полночью разобраться. Он мертвый. Я ж докладно не могу его оживить, правильно? Это ж не працуе на все, что я пожадаю, правильно? Тут остатние, все кроме меня помирают нормально. Дается так. Опаньки. Капітан Чорного Кола. Ось вони каратей. І подається тут 10... А, і ось їх корабель Чорного Кола. Яны нас могут пропустить, коли я тако пожадаю. Але я не ждаю, я ждаю их всех перебить. Деактивований автоматон. Цікаво. Давайте идем до Чорного Кола. Хрен з ним, усё наскрозь. A hulking black-ring captain glares at you with his one eye. The other one... Здоровенный капитан Чорного Кола глядит на тебе з одним воком. И другое, это зяюче сокет. И мы уже не к слот, по-моему, слот, по-моему, так перекладається. Зяючий слот, осяроджений недавними опеками. Ты не один из моих. Ты не с головной... Ты не один из моих, не один з інших отрядов. Ну, headquarters, короче, з головної бази. Потлумач, альбо я раскрою тебе и сам вытягну с тебя твой отказ. His blade is inching out of its scabbard, even as he speaks. Угу. Добре, він уже починає доставати лезо. Принять тон Альміри, сказати капітану, що він розмовляє з тобою, скоріше своєго призванника, і він не... Короче, у нас же сукуп з Чорного Кола. Можна, короче, это дозволить. Ну, типу, да прости просто мимо, але я не збираюся. Сказать слово одиноких волков, и сказать, что мы ему мы отказывать не повинные. Блин, я просто ожидаю просто змагаться за ними. Я не ожидаю з ними домовляться. Мне Червоне Коло абсолютно вар'яти. Архи виглядають як на фото. О, віншую. Я бы поглядел, что его продается. Так. Давайте... Нас попередили, каб мы з ними не... Слухайте, глядите, нас попередили, каб мы з ними не змагалися. Може реально не змагаться. Просто тому, что типу потом буде простей. Але мне пофиг. Я щиро, я прям не переймаюся. Ну буде складання і буде складання. Ні, нахрен не найдуть. Лея з іншого... Ну, блін, ладно. Сказать, пропусти нас. Ой, блин, идите нахрен. Вы все помрете. Не ожидаю разбираться. Не ожидаю спробовать с ними домовляться, они мне не подобаются абсолютно. Настолько не подобаются, что я уже просто завить их усіх. Так. О, цікаво. Я зараз стану ось тут. Ось так. І суперкондуктор. Мені там... Ось так, добре. Одного навод застанили. Блин. Он прям столько наклал на нас усякого. Так. Угу. Я ожидаю пересунуться вот сюда. Я специально статус себе тримать. А чому застанілися ми? Блін. Лохтанейка. Знову з-за того, що ми на толповому всім стоїмо, ми отримуємо просто гігантську кількість пошкодження на всю групу. Ось він майстер порталів, який хоча за все і заливає ту територію.
Так, это застанили. Цудовно. Па-па-па-па-па-пам. Мені варто когось рятшить зараз. Натхнення кинувся. Все просто застанені по сутності. Майстер порталу зараз. Что? Выкрикал некую хрень. А, это вода морская. Добро. Так, Guardian Angel. Поднять оборону ва усіх. Ну, в сенсі, это дазволіць пераносіць частку пашкодження у іншы бок. О, я жадаю вось гэта, оверпауэр на яго. Ляснуть. А, я помылил. Блин, я идиот. Карацей, помылка моцная. Трэба ж брані, каб было больш, чым у ворага, а у яго больш было. Да, карацей, у майго чырвонага прынца павінна было быць больш брані, чым у гэтага чала. Наступны раз буду ведаць. Хрен з ім. Але мінус 3 крыніцы па сутнасці. Просто нікуды. Блин, станы гэтай бясконца. Здзяўбалі. Так. Давайте-ка Пейна з гэтым чалом памяняем месцамі. Вось так. Я могу заморозить гэтых чал? Давайте, да похрен, нават калі себе заморозим. Ён далей з гэтай штукі працягвае выклікаць розную хрень. Заморозить, ну так. Там просто, блин, усе свае стаяць у адным натоўпе, як звычайна яны не крыва пачынаецца бойка. Мне патрэбна кожны раз мануальна гэта ўсё выставляць, што мне лянотна шчыра рабіць кожны раз. Бам. Мінус 1 пачвара адразу. А ты у нас атрымаю лыч. Капитан. Ой, і нават хапіла на тое, каб ударыць, не халеры. Прям дзіўна. Так, вы двое. Блин, давайте проворот один. Вось так. Броня яшчэ засталася, але зараз мы іх апракінем абодвух. Блин, зараз свайго удару, так? Не, ты глядзі, нормально. Гранатами нас просто закидали. Ой, літаральна, один чел гранатами закидал. Усё, больше нічога не здарылася. Все астатняе было ў парадку. Просто станы без конца. Так, давайте-ка раскидаем магічную броню на усіх. На Ифана. Оп, зняли статус, и Magic Shell атрымаў. І. Ось вы. Давайте на вас осляпление на гэтых двух чалоў. Бам. Там мне халеры зрабіць нормально не могли. Так. Я ось тут павучка собі викликаю, він мені спотребиться. І було б добре, конечно, собі магічну броню кинуть, але ладно. Давайте хотя бы фізичную. До речі, а до чого ви слабые? До поветра? А с полумем у вас что? 10% сопротивления, давайте от полумя оборону. Оп, будет бить полумем у все боки.
Так. І зараз рикошет. Будемо позбавлятися тут з цих двох. Мінус 1. Блін, тіла ні в одного поблизу нема. Оп, подойдем. Труп капітана з'їли. Нічого дивного, не здивляйтеся. Це абсолютно нормально. Усього ти труп капітана з'їв. Блин, затишили нам Фейна. Мудак. І вампіризмом я ще скрав. Ах ти ж очмурел, а? Ладно. Расстреливаем чела на земле. Серьезно, ты промахнул? И он литерально коля себе стоит на земле. Ляжите, в смысле, стоите. Стоит, ляжите. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Не, давайте просто хуткость ветра. Нават не ведаю. Па сутнасці, яны не тое, каб складаны нейкія ворагі. Я зараз падмацаваны такі прыпёрся з гэтага самага з узбярэжжа. І мне зусім не складана неяк. Блин, давайте на яго заб'ем і будем дапамагаць вось тут. Ось так. Пам. Мінус яшчэ один ворог. Шукаю ворогаў 20-го ўзроўню. Ну, пакуль буду пазбегаць такога. Я не жадаю, мне не падабаецца. Так. Ад вады гэтай пазбавіліся. Вось там один ворог, літаральна майстар порталаў быў. Застаўся. А, типу, астатнія выйшлі з бойкі? Вы сур'ёзна? Ачмурэць, блин. Просто астатнія, типу, о, не, мы у бойцы не удзельнічаем. Мы былі чыяе часткай, але зараз мы перадумалі. Так, ладно, давайте скок Феникса. І вось гэтага майстра порталаў пазбаўляцца. І ўсё, астатне нормально, ўсё. Так. Мне падаецца, патрэбна магічную броню кідаць на Фейна, таму што яму вельмі балючы зараз. На жаль, Фейн не можа ніяк з-за таго, што ён undead, яму складаненька крыху. Не зусім тая не яго сітуацыя. Калі пазбавімся ад майстра порталаў, хутчэй за ўсё і у храм можам зайсці. Просто яна можа шотаць ворагаў з гэтых. Так. Хай не сходу, няхай зэканоміць. Зараз бы масавую атаку, якую ўдалую. На жаль, гэты пам... А, не, ўсё ж такі супрацягня яны не толькі шмат чаго маюць. Добра, і вось так з-пад зямлі. Бам. Неблаго. Мінус гэты чел. І мінус... Во... І мінус портал-мансер, і у выніку яшчэ і мінус... Фейн? А, ён ляжыць там.
Мінус майстар порталаў, і у выніку яшчэ і знікла, хутчэй за ўсё каля храма там знікла гэтая хрень. Атручаная страла Іфану. Аднаручны меч на 16 ўзровень, хутчэй за ўсё лухта чырвонаму прынцу дадзім. Так. Все не складано. Все просто, бачите, вы пераймаліся. Так, скрутак. Бером. Нешта на сілу чырвонаму прынцу. Чорная люстэрка. Карыстацца. Люстэрка чорная і спачатку, але потым нейкі туман пачынае фармавацца, быццам бы пясок на вадзе. Гэты вобраз змяняецца і потым становіцца тварам. Дзіўна выглядаючы незнаёмец глядзіць прямо на вас. Вы адчуваеце яго ненавісць, яго лютасць, яго жаданне крыві. Крыві богабуджанага. Ён не размаўляе, але ўсё ж такі ён пытае ў цябе, хто ты такі. Вы ведаеце, што неправільны адказ прывядзе гэтага чалавека, гэтага Сэлоумена, у лютасць. Ён пабачыць тое, што ён жадае пабачыць. Я скарыстаюся перакананнем памяці. Атрымалася. Это працуе. І вы это працуе, вы раптоўна ведаеце, што жадае Сэлоумен. Галаву Александра, адрэзанага ад цела, і каб яе прынеслі ў яго пячору. І таксама вы ведаеце, што ён прапануе. Усё, чаго ты жадаеш, усё, чым ты жадаеш быць. Новы ты, лепей, чым раней. Усе твае недахопы, а ўсе твае заганы зніклі назаўсёды. Сэлоу разгортваецца. Вы скончылі. Окей. Цікавая штука. Цікавая. Так. Давайте-ка паглынем трошки крыніцы. У нас скралі одну. Так, чырвоны прынц. Ты, калі ласка, таксама мне патрэбна крыніцы падбіраць. Всем трэба галава гэтага мудака. Ну. Я бы сам не адмовіўся. Александр гэта карацей архібіскуп, зараз бягучы па сутнасці магістраў, а магістры ляснуліся зусім. Раней гэта быў ордэн тых, якраз такі пазітыўных карацей чэлаў, якія заўсёды добрыя супраць усяго дрэннага, але зараз яны абсалютна ляснуліся. О, тут далёка па ўзбярэжжу можна прайсці. Чалавечы шкілет. Рыбак нейкі. А можа выцягнуць там. О, я магу нават выцягнуць. Яшчэ больш. Цікава. Зелле. Можна аукцыён зладзіць. Я думаю, Александр сын Люцана, я вельмі дрэнна падтлумачыў, і так, гэта сын Люцана. Для тых, хто не ведае, вось вы калі не ведалі, то Александр сын Люцана гэта ўсё тлумачыць. Карацей, ён як па сутнасці глава ордэна, але ўсё, ён як бы спрабуе стаць сам святым, як і Люцыан. Але у яго былі праблемкі ў пачатку, зараз ён нешта сабе зразумеў. І зараз сам спрабуе быць, стаць карацей святым. Як і мы, ён наш канкурэнт па сутнасці зараз.
У прынцыпе, вельмі неблагое. Так, усім лепей, чым маё. Эквіп. Ну, мы так по колу будем абыходзіць. Бішап Александра ў гэтым баку. Храм Раліка ў цэнтры. Теневы прынц дзесьці на поўдні. Дарэчы, давайте вернемся вось там, дзе... Наверх яшчэ можна тут пролезці. Усе козлы. Так, акрамя нас. Я так разумею, што гэта просто тональная хрень абсолютно. Ладно. Давайте вернемся до храма, каля якога былі. Я так думаю, што магія гэтая павінна была развеяцца. Я думаю, што яна павінна была развеяцца. Может быть, она не развеялася, ні халера. Просто я думаў, што Портал Мансер якраз такі телепортуе ваду з акіяну вось сюды. Так. Храм Врогера. Эта штука реально... вось она. Вода опускается. О, бачите? Реально працуе. Зараз она сойдзе полностью. І тут трошки гэта самае сканфужаны крокодил тут застаўся. Ён такі, што? У сэнсе. Можна яшчэ увайсці ўнутр. A saltwater crocodile looks around, seemingly disoriented. Крокодил азіраецца навокал, вельмі дэзарыентаваны. Ён заўважае вас. Куды вода падзелася? І чаму моя голова баліць так моцна? Сказалі, што яго перанеслі з мора, якое праз партал. Узбярэжжа не тое, каб далёка адсюль. Узбярэжжа, так, пасля адпачынку. Ён падае на бачок і зачыняе вочы. Добра. Крокодил. Так, Люцен знік, так што так, ён таксама хоча стаць Дивінісі, але Александр не такі ўжо і дрэнны. Ён просто бачыў сувязь паміж сорсерамі і прыбыццём Войдвокінаў. Ну, типу, хто рабіў дазвол на гэтых самых, на хрэні? Альбо гэта толькі Далес? Сайлент монахі, вось гэтыя. Яны прыдумка Далес выключна? Анклав Врогера. Врогер гэта хто у нас семерых? Гэта падаецца оркі, не? Угу. If I understand this correctly, калі я разумею, то правильно чытай. Ідзі бяспечна ідзі па слядах Врогера. По-моему, Врогер гэта урача. Падла яму там на вуха шаптала. Ну, карацей, типу, ён типу нармальны. Просто ён неяк зусім нармальным не выглядаў, калі мы з ім змагаліся. Так, вось, кніга атрымае старую казку Врогера, бога оркаў. І калі вораг супрацьстаяў супраць ворагаў оркаў моцна ў сіле і розуме, у яго была толькі адна мэта ў галаве. Раздавіць іх у цемру. Скінуць іх у цемру. Але гэта не быў неправільны шлях. Таму што Врогер прасвятліўся ў гэту самую ноч. Ён атрымаў прадбачанне. Ахутанае святлом, у яком ён бачыў, як вядзе і сваіх ворагаў да святла праўды. І гэта ператварыць іх з ворагаў на сяброў, узмацняючы іх сілы і супакоюючы сэрца яго людзей. І Іо альбо Ло Эндло. Так, Врогер ачнуўся і пайшоў па шляху святла, і потым з таго моманта святло ззяла над Врогерам і ўсімі яго дачкамі і сынамі. Окей. Вітаю, Машинскі, вітанчки. Пакрысе мы тут.
это, выбрались на выспу. У нас пляжный эпизод, скажем так. Так. Что это у нас? Ключик. Старожитный. 1 штука. Добро. О, там еще что-то есть. Ён шоу шляхом святла, правильно? Тады. Я так разумею, что там буде нейкі пазл со святлом. Святло бачно. Тады мы трымаемся на кропках святла и идем далей. Не усе мы... Place gave the Black Ring a bloody nose. Ось, бойка з магістрамі. Не, гэта не магістры, гэта чорнае кола. Тут позабівалі іх. Не ўсе магістры гэта падтрымліваюць, вунь жа з табой Делорус бегае. Праблема ў тым, што магістры не знайшлі гэтаму альтэрнатывы. Тыпу, альбо мы ператворым у монахаў толькі частку людзей, альбо Вуйтбокіны заб'юць наогул усіх. Всё равно мудакі. Нам яны, тыпу, я разумею іх матывацыю, але яны нам усё роўна ворагі. Вось, тыпу, вось такая праблемка ёсць. Оу. Конечно, наступил. Давайте-ка отправим Ифана. Ифан у нас самый таки разведчик. И за им Лоис, Лора не ходит. Вот гэтыя штуки. Это плиты. На зямлі. Ой, блин, слухайте, з гэтым самым, з тым, як у нас перасоўваюцца персонажы наши дадатковыя, мы дакладна тут усё просто панаціскаем. Ось, так што, ну, з боку гледжання нас, усё, што яны там прапануюць, усё лухта. Якая сценка, якая ожидае адкрыцца, Так, давайте-ка перасунемся пирамидкой. Во. Ты рычажок? Старожитный рычаг перед вами. Ён усё яшчэ мокры ад нядаўняга затаплення. Паглядзець уважліва. Это не показывает ничего нового. Просто старожитный рычаг на перший позірк. Потягнуть. Он не рушится. Нават и на дюйм. Нават и на маленькую кавалочку дюйма. Добро. А навошта яны затопили гэта ўсё? О, баліста. Бам. Бах. Я не ведаю навошта. Пачакайце-ка. Там же гэтых балістамі расстралялі. То бок чорное кола оборонялось? Почекайте-ка, баллиста кому належит? Это ж баллиста черного кола. Чему яны по своим же стреляли? Ось, карацей, просто что для нас это магистры такая же лухта, як черное коло. Это все один хрен и бить. Vrogear's culture was so focused on brutality and violence. Yet they write so beautifully of it. Культура Врогера была так сконцентрована на брутальности и жорсткости, але яны так прыгожа об этом пишут. Добро. О. Сетар орков. Цікаво. Давайте-ка не спешаться. Давайте яшчэ даследуем. Зноў балісты. Во, заўважылі. Артефакт вечных. А ў сэнсе? Што мне з гэтым рабіць? Сказано сказаць, ён магічны альбо механічны, альбо адначасова. Вы, магчыма, можете потым з ёй скарыстацца. Рэальна нічога пакуль няма. Ніякай карысці, але проста ёсць. Нічога такога тут. Обышлі паску, бачите? Лора нам наближается.
Разраджальник пасток. Не, все, прошел мимо. О, Лора, наступи, давай. Я же веду, что ты ждаешь. Не, ты не наступишь? Ні, холера собі, сир Лора чомусь не научився. Блін, мой персонаж зараз наступив, ну камон. Саме головне, персонаж уже побачив пастку і все одно він наступив. Червона принська ласка. Блін. Ах, это чел так сам може криніцю? А у сенсі він може криніцу отримлювати? Ён же не маг криніці, якого хрена гульня. У мене зараз просто є Делорус магістр, які, ну, криніцу, ось гэтыя пункты, які ўнізе. Гэта па сутнасці могуць, але не толькі богабуджаны. Не, па сутнасці я зараз, мне падавалася, што толькі магі крыніцы могуць гэта атрымліваць. Крыніцу. А ўсе, хто могуць карыстацца магіяй крыніцы, па сутнасці богабуджаныя. Я нешта заблудаўся. Ладно, давайте алтар карыстаць. The grim drip, drip, drip of floodwater and the bloated body at your feet make this place feel more like a defiled tomb than a temple. Nevertheless, you approach the altar. Як это? Жудасныя кроплі затопленай вады і раздуты труп каля вашых ног ператвараць гэтае месца больш у разграбленую магілу, чым у храм. Аднак вы ўсё яшчэ, негледзячы на гэта, вы ўсё яшчэ падыходзіце да алтару. З намі гарачы мужик, гэта мы Делоруса разлавалі. І он зараз у статусе Enraged, таму што я яму сказаў, што ва ўсім віннае чорнае кола, карацей, біць іх. І ён Enraged. Сорс ёсць ва ўсіх жывых істотак. Так, але гэта самае. Толькі магіі крыніцы могуць яе карыстаць для чагосьці. Правильно? Якога хрена гэты чел, які магістр, які, па ідэе, забівае ўсіх магаў крыніцы, адпраўляе у мясарубку, якога хрена у яго ёсць 3 слота крыніцы, калі я на гэта працаваў на працягу ўсяго другога акту па сюжэце. Гэта настолькі не кладзецца. У яго здольнасцяў... Не, у яго як мінімум здольнасцяў няма, але проста ён крыніцу мою забірае. Паклынае. Это жесть. Ну, типу, я пачынаю гульню з адным слотам крыніцы, які мне заблакаваны, таму што я ў турме. Вось. І на мне нашыйнік, які блакуе карыстанне крыніцай. А гэты мудак мае 3 слоты просто таму, што ён такі, вось, я магістр, я проста з вами бегаю. Ніхто не казаў, што мы будзем карыстацца. Адкуль 3 слоты, мудак? Так. Пакланіцца і памаліцца врогеру. Ваш зрок ахутвае і вы затуманіваецца, і вы адчыняеце свае вочы ў чорнай даліне. Перад вами знаходзіцца бык, які знаходзіцца ў пастцы пад паваленым дрэвам. Ён глядзіць на цябе. Пакуль вы назіраеце, ён ператвараецца ў мядзведзя. І яго кіпцюры упіваюцца ў зямлю, і ён спрабуе скінуць гэтае бервяно. Вы міргаеце, ён ператвараецца зноў. Зараз гэта гарыла. Спрабуе зноў змагацца з гэтым дрэвам. Пасля некалькі хвілін гэтых намаганняў ён падае на зямлю пераможаны. І яго вочы паварочваюцца, яго позірк паварочваецца да цябе. Сіла. Так. Няхай ён... Блін. А давайте. Даць сілу. Ён зноў змяняе свой стан. А, ну выся. Окей. Вы адчуваеце яго праклён, які распаўсюджваецца па вашаму целу, пакуль ваша сіла пачынае... пакуль вы пачынаеце губляць сілу. У той жа момант змяя становіцца ўсё мацней і пачынае пульсаваць слабым святлом. Вы адцягваеце сваю руку перад тым, як апошні кавалак вашай сілы знікае ад вас, і вы стаіце... Блин, мне так складана, калі я чую, калі яно яшчэ размаўляе, ну, нарэйтар, калі я сам спрабую, таму што я читаю словы, я чую паралельна яшчэ ў вушы словы іншыя і яшчэ перакладаю. Так.
До речі, ми ж нічого не ведаем, калі нават блізка будзе ранні доступ новой Divinity, правильно? Просто нічого мы не ведаем. Так. Слабое святло внутри Врогера становится все светлее, покуль вам не становится складно на его глядеть. Bursts into yellow flame, searing its way through the log. Vrogia transforms again, standing before Бог you перетворяется in у his желтое orcish полымя, form, before snorting into it and walking продираючи свой шлях скрозь бервяно. Врогер перетворяється знову, стоячи перед тобою у своїй сапраўднай орачій формі. Перед тим, як голосно видихнуть і сісти. The vision slowly fades, and you are back in the temple. Бачення The smell знову, of damp death як то, filling your vision. nostrils. Ну, карацей, вось гэты... Sun pictograph has been hacked Мне into слова the абсолютно altar's не rock. вылетаюць. Карацей, тое, што бачанне, ну, карацей, бачанне павольна знікае, і вы вяртаеце зноў у храм. Вы чуеце мокрую смерць, якая напаўняе ваши, ну, ваш пах. Вы бачыце піктаграму сонца, якая з'явілася на камяні. Я, тыпу, павінен выпрабаванні ўсіх багоў атрымаць, але гэта накласці на сябе ўсё, што толькі магчыма. Это жесть. Запамінае знакі тут. Ну, сонца ёсць. Сонца Врогера светлы. Карацей. А я ўсё яшчэ не магу тут нешта... Ён мяне не пусціць далей? An ancient-looking lever stands before your closest scrutiny yields nothing. The lever doesn't budge. Червоний принц? Ancient-looking lever. The lever groans. A deep rumble. О, проверка силы. Мне потрібен був сильний персонаж, каб дернуть цей рычаг. Оружейная. Я хутка пачну ловіць чаек і гатаваць на сняданак кулачкам. Ну, цішэй, цішэй. Там, я-то думаю, дзе чайкі знікаюць усе. Перлі гэтыя. Пастка, добра. Усе наступілі ў пастку, усе здаволены. Да божухна. Можете не усе наступаць, калі ласка, а по одному. Цікава, цікава. Ну-ка, ну-ка. Чырвоному прынцу гэта? Абутачак. Не-не-не. Ось оно. О, неблага. Силы дае 3 силы. А, чмурець. Добра, это мы дакладна апранаем. Але у яго тады знікае адна са здольнасцяў. Таран, вось гэты. Оп. Экономим на здольностях. Сирлора, ты там... Божухна, і Сирлора просто стоїть і атрымлю... О, божухна, як же складана з вами, а? Як з малымі дзецьмі, ей-богу. Сирлора стаяў у пастцы і атрымліваў у сабе удар ад пастцы кожны раз. Просто стаіць і яго лупіць, карацей, пасткай. А чаму ранейше просто? Во, бачите, вось прыкладна так гэта атрымаецца. Вось таму што яны вось такое робяць час з часу. А? Добра, гэта можа запаліць. Зламаны саркафаг. Яшчэ адзін зламаны саркафаг. Пасткі, пасткі, пасткі. Сирлора, ты жывы? Сирлора памірае, зараз ён памрэ увогуле, так? Где ты, Сирлора? Як же скалдана з імя? Усе спрабуюць памерці. Не, я ведаю, што тыпу пошук шляху у гульнях гэта непростая задача. Я разумею. Але каб здаяк напружвае. Типу, камон. Я не могу сказать, типу, Сирлора,
Спыніся, калі ласка, хопіць за мной хадзіць. Не хадзі па пастках. Дзе ён? Вось тут. Зноў лячыць. То бок я вось просто прабегся тут, і яго патрэбна лячыць уже зноў. Ён ще ухиляецца ад маёй здольнасці. Серлора выглядае як тренажер для маладога бацькі. Ну, каб зда, я просто скажу вам. Так. Адчапіць Фейна і зараз вось саркафаг адчыніць за чырвонага прынца. Вось, усё. Пофіг. Чырвоны прынц сам па сабе падарожнічае там. У параўнанні з DOS 1 тут яшчэ добры пошук шляху. Ну, гэта праўда, я разумею. Гэта гульня мела шмат зручных момантаў у параўнанні са старымі гульнямі і са старымі РПГшкамі. То бок, на момант выхаду Divinity 2 быў ачму ранейшы. І гэта ўся штука, яна такая была, тыпу, ну, незручненька трохі, але не такая вялікая праблема. Каб вы разумелі памеры гэтага. То бок, гэта не тое, каб сур'ёзнае было. Просто оно зараз адчуваецца як такая крута. Вось, ну і яшчэ нагадываю, існуе тыпу Baldur's Gate 3, у якім таксама час ад часу адбываюцца падобныя тупыя хрэні, але іх проста колькасць настолькі маленькая ў параўнанні, што гэта не важна нават. Зараз я за чырвонага прынца яшчэ далей вось да гэтага саркафага адпраўлюся. Ён дагэтуль візуальна выгадная, цудоўна для мяне. Выглядае цудоўна. Я згодны. Цалкам выгляд нармальны. Ён застанецца ок. Калі Baldur's Gate 3 на стріме, не ведаю. Не ў бліжэйшы час. Дакладна. Дакладна, наступным будзе кантрол, і, можа быць, перад кантролам мы зладзім серыю, ну, тыдзень парулецца. Вось прыкладна такія чаканні я бы хутчэй ставіў. Няма нічога яшчэ сабраць, не? Не бачу. Опанькі. Не ідэнтыфікаваны двурук. Не. Ён не благі, ён круты, але, на жаль, ён ўсё ж такі двурук. Посах. Рулетка топ. Так, ну, я думаю, што рулетка будзе вось літаральна... О, дарэчы, можа быць файны посах. Я думаю, рулеткі вельмі высокая. Ну, я думаю, што рэальна мы зробім, пройдзем Divinity 2 і будзе рулетка. Ну, тыпу, тыдзень, можа, 2 парулецца. Тыдзень 2. Вось. Я бы такое чакаў. О, слухайте, реально прям мацней, значна мацней. З іншага боку, бягучы мае ініцыятыву дадаткова. Інтэлект той же самы, але ёсць ініцыятыва яшчэ дадатковая. Я бы подумаў яшчэ. Таму што не тое, каб... Верагоднасць крыта, ініцыятыва. Не. Галоўна не абанкруціць. Я, карацей, набыўся масавы закуп таго, што ў нас ёсць у спісе галасавання. Я зрабіў пакуль распродаж у стыме. Так што, ў прынцыпе, там першыя N пазіцыі у мяне ёсць. Вось, так што, ў прынцыпе, ўсё ок. На корм каточкам. О, блин, котам, дакладна, для котоў заўсёды грошы ёсць. На сябе не трачуся, блин, на котоў трачусь. Так. Серлора. Толькі не кажы мне, што ты зараз памрэш. Серлора збіраецца памерці. Ты ж мурэў. Павёрка. Вяртайся да нормы. Так, рэгенерацыя ёсць. На табе. Все. А праклён не знік, так? Праклён застаецца. Окей. Цікава. Ну, ось зараз усе просто по пастках понаступаюць. Таму што яны не могуць нармальна хадзіць, нават калі бачаць, дзе пастка, яны такія, да і пофіг. Серлора. Што затрымаўся там. Ідзі бяспечна па шляху Брогера. Але ніякіх ворагаў не было жа. У чым прыкол ДС?
Чаму яно кажа пра бяспеку і пра святло? Хаця святло гэта хутчэй падказка на сімваль Брогера. Да ладно. Вітаю, Волчара, вітаночки. Духи? А, блін. Чекна. Усё, мы зараз, типу, бяжым назад і разглядаем усё з пановой, таму што я духаў не пабачыў. Што набыў? Я набыў... Да калеры, насамрэч. Давайте я пагляджу топ і скажу, што ў мяне ёсць. Я зараз просто прям літаральна пайду по топу і скажу, што ў мяне ёсць ужо. Дзе там у нас? А дзе? Ось, вілдата, ось она. Divine Cybermancy я прям набыў. Mouse PI for Hire у мяне ёсць. LAB ужо быў. Транзістор у мяне быў. Neighbors from Hell быў. Shigatari быў. Banquet for Fools набыў. Displaced набыў. Crusaders Kings 3 у мяне быў. Nancy Drew была. Seance of Blake Manor набытыя. Lucky Tower Ultimate набытыя. Don't Start Together як бы ёсць. DuckTales не набытыя. Fear and Hunger набытыя. Half-Life Diffusion ёсць. Chained Echoes. Пачакайце-ка. Можа быць. Можа не. Chained Echoes набыты таксама. Няма Black Myth Wukong. Гвинт, по-моему, бесплатная. Што, быў жа? Рэкламаваў калісьці. Што, DuckTales? DuckTales The Quest for Gold? Я яго толькі падаецца. DuckTales The Quest for Gold. Яго нават у стыме няма. Яго патрэбна дзесьці яшчэ шукаць. Не. Ну, што канкрэтна няма? Chained Echo не... Мы... Не, Chained Echo мы, можа быць, абмяркоўвалі. Ну, ён выглядае прыгожа. Але я не гуляў Chained Echo. Прям не гуляў. Але набыў зараз. Няма Black Myth Wukong. Гвинт, по-моему, бесплатная. Red Faction Guerrilla не. Rimworld у мяне быў. City Skylines ёсць. Devil May Cry 5 ёсць. Beyond Good and Evil ёсць. Age of Mythology 2 не набываў. Можа быць, ёсць. Это ўсё гульні са спіса. Так, я пералічваю тое, што ў мяне ёсць. Death of the Reprobate ёсць. Overlord 2 ёсць. Cyberpunk 2077 ёсць. Bannerlord ёсць. Цивілізацыя ёсць. Hollywood Animal ёсць. Rollercoaster Tycoon бясплатна забраў 3. Але арыгінальнага класічнага у мяне няма. Але на яго Open была размова пра тое, што лепей Open карыстаць, таму што хрень там. Nox ёсць, Gata работа, гэта сайт увогуле. Legend of Grimrock ёсць, Last Train Home ёсць, Don't Starve Elsewhere яшчэ не выйшла, Mugenix няма, Magiki няма, Kingdom Come ёсць, Цивілізацыя 5 ёсць, Astroneer, по-моему, быў. Little Kitty Big City ў падпісцы быў, Спора, можа быць, была. Вяртанне Return of the Obra Dinn была. Max Payne няма, по-моему, нідзе, ну, раней на дыске калісьці была. Shadowrun Dragonfall падпісцы дакладна была. OpenTTD ёсць, The Lost Vikings ёсць, Cthulhu Save the World Super Hyper... Так, ну вы зразумелі, карацей. Яна адсутнічае, по-моему. По-моему, адсутнічае. Зараз прагляджу. Яна зараз, дарэчы... Блін, зараз... Яна просто сама па сабе, у прынцыпе, каштуе типу 3 злотых. Но зніжка зараз 4%, і яна 3 злотых каштуе. Хай гледачы купляюць. Ну, тое, што людзі кідаюць на кофе, гэта вельмі падтрымлівае. То бок я вялікую закупку я зрабіў якраз такі за тое, што было наданачана. Я як бы не патраціў, ну, я як бы скарыстаў запасаў тое, што вось нагаласавалі на гэта самае, на падпісачках набралі. На апошняй гульні не зразумела, з модамі ці без модаў. А гэта не мод, гэта назва гульні, просто яна Cthulhu Save the World, і вось так. Яна так называецца просто полностью. Вось такая штука. Так што, ну, большая частка спісу ў мяне ёсць. Там нават далей, калі ісці, я яшчэ вам скажу. Гэта ўсё з кофе. Гэта не толькі... Гэта не з кофе. Кофе... Не, гэта выключна Twitch выплаты. Але я гэтую кубышку не адкрываў увесь гэты час. Я прям за 3 гады ні разу яе не адкрываў. Зараз на гэтую распродаж я раскрыў яе. Упершыню патраціўся ўвогуле.
Ну, типу, дагэтуль я такі, ну, типу, цудоўна, то бок гульню, за якую заказалі, я, як бы, нават калі на кофе накідалі, я просто, ну, траціўся са сваіх, але я ведаў, што яны там ёсць, типу, на кофе. З кофе я яшчэ не выводзіў грошы. Ні разу, увогуле. Хаця варта, таму што я ўжо з разлікам на грошы, усе грошы з кофе хацеў патраціць на маніторы, ну, то бок я са сваіх кішэнькі ўзяў. Вось, але у мяне манітор таксама новы, які з'явіўся, ён, па сутнасці, аплачаны вамі. Так што, вялікі вам усім дзякуй. Я скажу, з другім маніторам просто зусім іншы досвід. Так. Усе грошы з кофе на каву, ну. Не, яно ўсё роўна як бы не ў плюс ідзе, то бок я ўсё роўна, ну, не акупаюцца стрымы, это праўда, але яно кампенсуе і яно... Блін, я ж хацеў духаў паглядзець. Стрымы як бы не акупаюцца, але тое, што вы данаціце, тое, што вы падпісачкай набываеце, гэта пакрыху выводзіць гэта хаця бы на ўзровень таго, што я не трачуся на гэтае самае, на рулеткі і на гэтае самае, на пятнічныя стрымы. Гэта яшчэ пакуль, ну, не тое, каб блізка да таго, калі яно будзе прям раўно нармальна. Вось, але трохі кампенсуе пакрысе. Ну, вядома, конечно, усе ва ўсе наступяць. Вы можете ўсе не наступаць ва ўсе пасткі адначасова. Сир Лорэ яшчэ прыйдзе зараз. Пум. Ён наступіў на пастку, так-то. Просто нічога не адбылося чамусьці. Так. Духі ёсць? Духі ёсць. Ён штосьці цягне, альбо кагосьці назад з двума рукамі. Ён аглядаецца навокал, пакуль ён наступае. Штосьці пад яго нагамі клікае. Дапамажыце, хтосьці патушыце полымя. Патушыце полымя. Спектральная страла раптоўна прылятае яму між вачэй. Яго твар расслабляецца і выглядае сканфужаным, пасля гэтага ён падае назад у кучу. Добра. Яна пакрыта прывідным полымем. Цікава, тут полымя было. Вось чаму яны затаплівалі гэта месца. Распродаж пастак. Ну, панеслася яны, проста ва ўсё панаступалі. The faint sound of an arrow being loosed echoes through the hall. Whatever force has been dragging the witch abruptly stops. She goes limp. The flames... Добра, это вось якраз таки тут усіх просто раскідала. Было полымя і пасткі. Ну, як вы бачыце, я не наступаю ні ў водную пастку абсолютно. Сир Лора, ты паміраеш? Не паміраеш, нормально. Нормально ўсё, у парадку. Давайте пойдзем у гэты самы. Ось у гэтую частку. Узброеніцу. Самая праблема, я, напрыклад, магу сказаць усё рэшце каманды, не хадзіце са мною. Але вось гэтым двум, Сиру Лоры і Делорусу, не магу такога сказаць. Ён змагаецца сваім прывідным молотам і без эфекту. Так. Нічога новага. Ён, па сутнасці, змагаўся перад смерцю. Богабоджан, ты тут. Ці забіў ты прыслужнікаў Чорнага Кола, якія ўварваліся ў храм Врогера. Яны затапілі гэты свяшчэнны храм... Хто затапіў гэтае святое месца, святой храм, замест таго, каб змагацца са мной бойцы. Я сказаць, што я ўсіх іх забіў. Добра, еретыкі заслугоўваюць толькі смерці. Гэты храм быў крэпасцю. Мае пасткі зрабілі яго непраходным. Гэты харок і гэты Саломен, ён адказаў не сілай, але з мокрай баязлівасцю і зрабіў так, каб я выглядаў як дурань. Так, добра, яны затапілі храм замест таго, каб змагацца з ахоўнікамі гэтага храму. Вось чым ідэя. Сёння будзе рулетка? Не, сёння не будзе. Рулетка ў нас у чацвер. Выбачаюся, у пятніцу.
Рулетка по пятницах, каб вызначаць, што мы гуляем у чацвер. І ў чацвер у нас зараз будзе Total War Empire. Так што на гэтым тыдні у нас толькі топ-1 застаўся вызначаць у чацвер. Рулетка будзе, калі я Divinity прайду. Вось тады план такі. Так. Спытаць наконт оркаў. Што з імі здарылася? Свет стаў занадта цывілізаваным для нас. Ну добра. Ніякай ні славы, ні грабяжу. Грабеж? Неважно. У такой гарачыні я не думаю. Я кажу слово просто. Яны просто вылетаюць у мяне с рта, і я просто кажу, яны кудысьці ляцяць. Так, нішто не паскорыць сэрцабіцце нашае. Мои люди пакінулі вас у вашых гарадах і фермах і мяккіх ложках. Яны пайшлі далёка ў пошуках месца, дзе яны могуць быць жывымі. Але я рыцар Врогера. Я стаю на ахове. Я не ведаю, што з імі здарылася. Добра. Окей. І тут жа няма ніякага духа, так? Больш. Ён адзіны. Добра. Тут реально няма нічога больш. Ну-ка. Идем назад. Боже, на амаль померлі. Просто яны ведаюць, што там пастка. Яны уже наступалі ў яе. Яны такія, не, я наступлю. Навошта? Тут няма? А, не, вось яго дух. І вось яшчэ дух. О, я не заўважыў гэтую сатарку. Добра, давайте здесь размаўляем. Перад вами дух сатаркі. Урачай сатаркі. Яна выглядае ваяром монахам. Але яе скаваў жах. І яна глядзіць уверх на штосьці, што навісае над ёй з зале. Яна робіць 2 крокі назад. Вода. Вось той момент, калі затапілі храм. А вось. Па сутнасці вось уся хрень. Пакланіўшыся перад алтаром дух іншага орка, сатара. Ён дастае кінжал з арнаментам і разразае сабе руку. Вакол яго гукі вады, напаўняючыся. Грогер, я твой прыслужнік да самага апошняга ўздоху. Не навошта на пастку. Яны наступаюць на ўсё проста. І навошта, і на пастку. Так, ён напаўняе алтар спектральнай крывёю і пакланяецца. Гук вады ўзмацняецца, і ён раптоўна робіць, нахіляецца наперад, яго чэрап удараецца балтар з хрустом. Ось так. Пасканчаліся яны тут. Добра, карацей, зараз мы яшчэ раз пройдземся по пасткам. Потому што мы сумавалі па ім. Правильно? Чорная кола не адолела прабіцца ў гэты храм і просто затапіла яго нахрен. Усе жывыя, усе жывыя. Дзякуй вялікі, Янчык, дзякуй вялікі. У нас прилетели подписочки. 8 подписочка. Усьому комьюнити. Дякую вялікі яшчэ раз. Дякую вялікі. Отправляется усім присутнічаючым. Дякую вялікі за подписки. Это вельмі падтрымлівае канал. Усім, хто атрымаў падпісачкі, кажу, у вас падвышаецца колькасць пунктаў, якія генеруюцца. Таму можа, у вас будзе просто на бліжэйшы месяц падвышаная колькасць пунктаў, якія можна кідаць зноў жа на гульні, якія вам падабаюцца. Карыстайцеся. Больш канкурентаў з падпіскамі, ну. Усё так проста будзе, так?
Так. Мы разобраліся з гэтым храмам. Давайте тады на поўнач і пойдзем далей абыходзіць гэтую выспу. В прынцыпе, я метадычна. У параўнанні гэтая выспа выглядае абсалютна маленькай. Ну, я пакуль не зайшоў да самага ўсходняга краю, але ў параўнанні з другім актам гэта прям жарт. Гэта па памерах, ну, тыпу, 2 выспы чырвонага месяца, якую мы прайшлі за, там, можна сказаць, один стрым. Можна сказаць. Там не зусім праўда, 1,5 хутчэй. Трэба падушаць узровень падпіскі. Так, альбо самае эфектыўнае, я вам скажу, гэта кідаць на кофе. Самае эфектыўнае. Опанькі. Яшчэ святло запалілі. Чарапаха. Здароў, як справы? Няма на што глядзець. Калі ласка, праходзьце міма. Заўважыце яе старажытнасць, можна так сказаць. Яна павінна ведаць шмат пра гэтую выспу. Я ведаю, што яму надыходзіць канец. Усё памрэ і ўсё будзе разбурана. Вы прыносіце хаос сюды. Вы прыносіце смерць. Калі ласка, мяне гэта не датычыцца. Пакіньце мяне ў спакою. Там на кофе машин трэба закидаць таким топом. З кофе выводзяцца... Ну, я не прям выводзіў, але павінна быць усё ў парадку. Ну, типу, там выходзіць усё на дадатковую яшчэ платформу аплаты, і там, ну, рахунак нармальны. Там адзінае, што, па-мойму, 2 нейкіх даната падзаблакавала, чым я не ўпэўнены чаму. Ну, падаецца, заблакавала, можа быць, не заблакавала. Яно там вельмі дзіўна паказвае, я гугліў, і мне кажуць, што нічога можна ігнараваць. Але, ну, паглядзім. З Грузіі, па-мойму, падазрэнні ёсць нейкія. Ну, в сэнсе, што яно, тыпу, падатак не аплочаны ў Грузіі, а такія, у мяне ж няма, блін, гэтай ІП умоўнага на гэта. Я просто записываю расходы, ну, расходы у траты дадатковыя. У сэнсе, заробак дадатковы, і ўсё. Ну да ладно. Так, вялікія лічбачкі, ну, так. Пакуль у Reddit коллективно насрала разом с комьюнити коллабу любимый гаджет з Atomic Heart, поспели подорвать подписку. Ну, пропустила. Карацей, гэта самае. А так, кофе, ну, павінна выводзіцца. Варта было бы вывесці, просто што я пакуль гэтага не рабіў. Пячора. Давайте яшчэ нейкая. Опанькі. Это што? Там меч. Мне падабаецца гэтая пячора. Мне цікава. Добра, ідзем па пячоры. Настойваеш груш. Так. Яны павінны паляжаць. Яны... Это самае. Яны выше... Ведаеце, як крацей, вось як віно лепей становіцца з часам, так і грошы таксама. Так. Ахоўнікі. Якога яны ўзроўня? 17-га. То бок гэта будзе не простая бойка. Просто як я заўважыў, розніца ў адзін узровень, гэта прям можа быць вялікая розніца, асабліва калі у вас не падыходзячы рыштунак. Але мне падаецца, у мяне нармальна. Ведаеце што? Шкада, няма пакрокавага рэжыму, як у Baldur's Gate. Типу, замест таго, каб пачынаць бойку, ты просто типу, о, спадзяемся, што мяне не ударыць. Так. Пашла рэгенерацыя. Гэта. Спадзявацца на тое, што просто не заўважыць, пакуль вы там наладжваеце ўсё, пакроковы рэжым у Baldur's Gate гэта нешта, конечно. У любы момант можна ўключыць. Нават не прапановаў, просто пытанне. Няма ў планах тыдня ці 2 па топ-1 гульне па балах. Я думаю, што мы зробім гэта самае рулетку. Вось. І, ну, рулетка будзе пасля Divinity. Вось такі план ёсць. Топ-1 можна было бы. Зараз можна было бы. Раней гэта было вельмі небяспечна для мяне, для маёй кішэні. Вось. Топ-1 ладзіць, але зараз плюс-мінус можна.
Ось. Прапаную так. Пасля таго, як скончым з Divinity, перад тым, як пераходзіць на кантрол, а мы кантрол абавязкова будзем гуляць наступным, калі пад грашыма маюцца даляры, а не рублі. Ну, не, вядома, у мяне не рублі. Вось. Гэта самае. Што я? Давайте пасля Divinity 2 мы зладзім 1 тыдзень па рулетцы, 1 тыдзень па топ-1. Вось так прыкладна зробім. Вось, і потым будзем потым пойдзем у кантрол. Ну што, мы гатовыя да бойкі? Глядзіце, там ёсць атака, якая мне падабаецца. Вось так. Не ты. Вось, Ифан. Оп. Я зараз атакую зверху, вось так. Вітаю, суполцы. Вітаю, той другі СПГ. Вітаю, суполцы. Так. І асасіны мы. Просто жесть. А у сенсе ты не можаш стрельнуть. Ты чмурэў? Табе ж дыстанцыя дазваляе. Во, вось зараз. Я на 17 ўзровень, гэта не вельмі проста. Пам. Гэта была супер моцная атака. Мы вынеслі яму ўсю фізічную броню і прабіліся яшчэ на 500 здароўя. 1000 пашкоджання за першы ход. Зараз астатніх трэба ўвесці ў бойку. Хаця з іншага боку, іншыя убойцы... Не убойцы яны, так? Давайте приведем их в бойку. Так, Лоис. Подойди. Чырвоны прынц, подойди. І вось гэты чел. Так сам подойди. Усе трапілі ў бойку. Ифан. Скарыстайся, кай яшчэ балістычным стрэлам. Пам. Яшчэ один звычайны. Мінус 1 захоўнікаў. Просто за один ход. О, вы телепортоваться можете? Блин, я думал, я тут позицию занял удалую. Блин, лазерным променем яшчэ ляснул. Что пачалося? А вы можете не телепортоваться? Не? Может, вернитесь назад? А божухна. Ау. Что пачалося? Так. Выходим. Не палаем. Мне патрэбна. Па-першае, вось так зрабіць. А, і гэта ўся мае дзені. Зачмурэнная просто выйшаў. Павучок, давай. Лупі. Добра, што я ад аднаго пазбавіўся адразу. Так. Экстрэмальнае дзеянне. Аура ухілення на ўсіх. Пашкоджаных у нас не той каб шмат, але давайте магічную броню на ўсіх. Чаму ты не уводзіш у бойку з нябачнасці? А, яны не... Просто калі бойка пачалася, яны ўсё яшчэ могуць, ну, нанесці яшчэ один удар. Я просто не... Ну, я спецыяльна так пачаў за Ифана, але вось астатніх не, ну, типу, потому что не падумаў, што гэта можна. Так, ты, мінус шчыт. Давайте тараном яго. Сур'ёзна, я іх не бачу? Заблокаваны, ненавижу вас. Давайте, Guardian Angel. Блин, амаль по... О, як выхопіць дзеянне яшчэ? Вау. Мінус яшчэ один ахоўнік. Усё, мы зараз тут дадзім рады. Ізі. А, пакуль... добра, пакуль не бойце. А яно не забярэ ў мяне пункты дзеяння? Ну, просто ў Baldur's Gate гэта прадумана. То бок, калі ўжо уступілі ў бойку, то, па сутнасці, усе, хто спрабуе далучыцца, яны, конечно, ходзяць па-за межай, але гэта, па сутнасці, ну, яны нанясуць одну атаку, але пункты дзеяння ўсё роўна адымуцца, то бок, як бы, розніца невялікая абсалютна. Не забярэ? Блин, як не чыцерства нейкае. Так, у іх слабасць да паветра, але... Полное сопротивление отруте и нормально так. Ой, не удало мне персонаж для этого. Давайте. Броню. Просто бесплатная атака. Добро.
Ухиление. И что ты мне зробишь? Так. Його слабость до поветра, так? На тобі. Бам, шок. Блін, шкода, нема нічого більш вдалого. Давайте магічну броню на Фейна. I'm ready. Baldur's Gate 3, калі ти па забойку удариш, гэта называецца сюрприз раунд, і пункты дзеяння ўдамуцца ў наступным раўндзе. Вось што цікава, тыпу, у правілах ДНД, ну, на 14-й год, які якраз такі, па якім як бы зроблена гульня, гэта не так працуе. Ну, тыпу, ты атрымліваеш сабе, як бы не сюрприз раунд ты атрымліваеш, але на першым ходзе ворагі, якія не заўважылі атаку па сабе, яны проста прапускаюць першы раунд. Вось. Дарэчы, па-моему, такога тэрміна і не выкарыстоўваецца яшчэ і у Baldur's Gate 3, так нам такі тэрмін спецыяльна абыходзіцца, таму што у ДНД раней такая была тэрмінологія. Это зараз не актуальна. Вось. І ты просто робіш як бы дадаткова, ты можаш атакаваць спакойна, таму што вораг не ходзіць. Вораг, які не заўважыў ніводнага ворага свайго, ён, ну, не дзейнічае на першым раўндзе. Што, дарэчы, прыбралі ў правілах 22-го году. Цікавыя вам факты, якія вам ніколі не былі патрэбны. Вораг скіпае. Просто гэта... Так, ёсць такая штука, як, тыпу, вораг скіпае, калі нікога з ворагаў не заўважыў, ён просто, тыпу, сюрпрайз, і ён прапусціў один ход. Гэта не называецца сюрприз раундом, ну, як мінімум, па правілах, я не помню, Baldur's Gate, можа, ўсё ж такі кажуць так, але гэта не зусім тое. Застаць урасплох, не ведаю, як на, думаю. Ну, карацей, так, тыпу, вораг сюрприз, ён прапускае, просто што няма такой штукі, як сюрприз раунд. Сюрприз раунд, як тэрмін такі, ён у правілах быў у папярэдніх выданнях, не ў бягучых. Больш за тое, па правілах бягучых, якія 22-го году, ворагі просто атрымліваюць перашкоду па ініцыятыве. То бок, яны просто... Чэл, які незаўважна трапіў у бойку, ён просто ў ініцыятыве вышэй. Вораг, чэл, які ў бойцы трапіў і нікога не заўважыў, ён у ініцыятыве ніжэй. Вось і ўсё. То бок, усе ходзяць на першым ходзе, што шчыра вельмі дапамагае шмат у чым. Мне вельмі не падабаюцца сюрприз раунды. Ну, я таму іх... Ну, просто таму, што вакол іх балансаваць... Яны праблема для баланса, карацей, становяцца. Ну, не сюрприз раунды, а самае тое, што адзін бесплатны раунд у кагосьці ёсць, гэта вельмі становіцца праблемай для баланса, скажем так. Неважна, у які бок, гэта ў бок гульцоў, альбо з боку ворагаў, гэта кожны раз лухта атрымліваецца нейкая. Дармовы раунд лепш, чым перашкода ініцыятывы. Не, яно лепей для гульцоў, але я, як ДМ, тады... Глядзіце, якая праблема баланса? Калі у вас ёсць дармовы раунд, то вы павінны яго атрымліваць кожны раз. Кожную бойку я павінен разлічваць, што вы атрымаеце сабе дармовы раунд, таму што бойка ўсё роўна займе 2-3 раунды. Ну, тыпу 4, можа быць. Вось. І каб збалансаваць бойку, я павінен разлічваць, што... гульцы павінны будуць кожны раз спрабаваць атрымаць сабе дармовы раунд, таму што гэта аптымальна. Гэта проста аптымальна. І гульцы будуць спрабаваць кожны раз гэта зрабіць, нават калі гэта не мае сэнсу. Ну, тыпу, проста ў любой сітуацыі яны будуць гэта рабіць. Калі яны гэтага не атрымаюць, яны атрымліваюць сабе такі дэбаф люты проста на пачатак бойкі, што гэта становіцца ўжо несправядліва ў бок гульцоў. І я, як ГМ, так, ну, ДМ, гейммайстер, данжен-майстер, мне становіцца яшчэ адна праблема, другая. Калі я раблю так, што ворагі могуць зрабіць, ну, нечакана напасці на герояў, калі героі атрымліваюць свой бок, гэта такая перавага ворагам люцейшая проста. Калі так здараецца, што вы, ну, там, незаўважная атака адбылася, гэта такая жэсць проста. Адзін раунд, просто вы 2 раунды па сутнасці. Уявім сабе, што у ворагаў пашчасціла з ініцыятывай, так? І яны робяць адзін бясплатны раунд,
і потым яшчэ адзін раунд, яны 2 раунды просто лупяць вас. Хтосьці калі яны сканцэнтруюць атаку на адной цэлі у гэты момант, мне патрэбна тады, ой, я не буду біць одну цэль тады, таму што гэта жесть тады, я просто вшотаю, ну, типу, любую одну цэль без праблем. Вось. І з-за таго, што прыходзіцца балансіць, то бы колькасць ворагаў убіраць за гэтага, гэта альбо не абіраць колькасці ворагаў і не балансіць нічога і нікалі забіць просто на абсалютна на хоць нейкую шчырасць у бойках, абсалютна забіць, тыпу вы сустрэліся на першым узроўні з чырвоным цмокам, вашая нахрен праблема, я яго на горад кінуў, вы самі разбіраецеся, карацей. Ну, вось такое, тыпу, з'яўляецца нейкая лухта, нейкая нешчырасць у гэтым, і мне гэта вельмі не падабаецца, таму я за тое, мне падабаецца тое, што яны змянілі гэта. Я разумею, што для гульцоў гэта гучыць як ачмурэнная ідэя, але для ДМа я не ведаю, гэта альбо ДМу ніколі пра гэта не задумваўся, і гэта яго ніколі не хвалявала, такая штука як баланс у бойках, альбо ён мае вось такую праблему. А нельга вакол гэтага гуляць, ну, уважліва глядзець навокал, спрабаваць не патрапіць у пастку. Так, але гэта вырашаюць дайсы, нават наколькі б уважлівыя у вас персанажы не былі, вы можете, вам можа не пашчасціць. Вось, вораг удала выкінуў на тое, што схаваўся. Вось. І гэта пераўтвараецца ў гульню не бойкі паміж персанажамі, а тое, хто каго раней заўважыць. Разумееце? І гэта трошкі неяк становіцца нецікава. Ну, типу, я не ведаю, мне просто уяўляецца, што умоўны барбар, барбару павінна быць весела ў бойцы, таму што я бягу на ворага, я луплю. Барбара, які на першым ходзе адваліваецца, таму што яго здзівілі, таму што яго уважлівасць невялікая. Вось, гэта лухта нейкая. Ну, типу, гэта сумна просто. Цэлых 2 раунды, можна сказаць 2 раунды нават, ну, калі не ўдала з ініцыятывай, а чым далей дарэчы, у Барбара будзе нізкая ініцыятыва, таму што ён не на спрытнасць, ён пра сілу, так? І ў выніку персанажы, якія на сілу, яны просто такія, ну окей, мяне б'юць просто 2 раунды. Вось такая вось херня нейкая. Я нічога не раблю, мяне просто 2 раунды лупяць. Вельмі весела, просто ачмурэнна. Ну, такое, разумееце, чым моя праблема, так? І яна не такая тэрмінальная, типу, з гэтым жыць можна, просто што ёсць такая хрень. Так, адзін у нас спаліўся, нахрен. Ой, вакол гэтага можна будаваць штосьці, просто што ёсць непрыемнасць. Гэта адзіны вораг, які застаўся. Паветр слабенькая, атрута ўвогуле ніяк. Давайте зямля тады. Вось, гуляць там можна. Рашэнні гульцоў, дарэчы, заўсёды вельмі моцная хрень. Тыпу, рашэнні гульцоў шмат чаго змяняюць у сітуацыі. Просто што калі мы бяром такую просто, тыпу, стандартную сітуацыю, не заўважыш, што сітуацыя выйшла з-пад кантролю вельмі лёгка. Вот ситуация. У нас одной з кампаній барбар з дзікай магіяй. У пачатку бою кідае кубы і атрымлівае выпадковую здольнасць. Вельмі весела. Не, гэта весела. Рандом гэта весела. Вось. Просто што канкрэтна з супрайз раундам ён гужыць круто, таму што усе гульцы пачынаюць гэта лічыць са свайго боку. Яны такі, я жадаю сабе атрымаць лішні раунд. А са стороны ДМ ты такія, вы альбо атрымліваеце раунд кожны раз бясплатны, альбо, ну, то бок і мне як дэму прыходзіцца сыходзіць з таго, што вы будзеце сабе яго атрымліваць кожны раз, альбо не атрымліваць кожны раз. Калі вы будзеце скакаць паміж гэтым, то раптоўна атрымліваецца так, што бойка будзе не такая, якую я разлічваў. Ну, тыпу, вось такая хрень. Ну, скажем так, немагчыма просто гэта самае. Нам дашкучыў бойкі манчыць. Мы ў кампэні зрабілі большасць боек наратыўнымі. Спотлайт на 30 секунд, на кожнага гульца маеш сваю стандартную колькасць дзеянняў і здольнасцяў. Тлумачыш майстру, што плануеш зрабіць, ён скажа, што кідаць. Значна больш задзейнічаем наваколе, больш імправізу над незвычайным дзеяннем, чым мой ваяр робіць пастук. Пакуль даспадобы. Я шчыра скажу, тыпу, сістэма ДНД трошкі раздутая баявая, і калі не падабаецца баявая сістэма ДНД, я проста раю ўзяць іншыя сістэмы. Вось. Узяць нейкія больш лайтовыя сістэмы, у якіх рэальна бойкі выкідваюцца проста, ёсць баявая праверка, і прайшлі праверку, не прайшлі праверку. Вось такое прыкладна, чым не раздуваць просто гігантска. Але зноў жа, ДНД зроблена, каб яе мадыфікавалі, так што усе сябе падладжваюць, як ім падабаецца, і гэта ок. Абсалютна. Вітаю, Діверс Макс. Вітанчкі. Так. Арахіс прасо пайшла па чай з малаком. Што ты там робіш? Тлумач мне, калі ласка, цірткі, мне цікава.
Так, па-па-па-па-пам. Протектор гэты. Давайте-ка яму... Я кожны раз забываюся, што ён можа... У яго паветра аслабленае. Добра. Я магу тады суперкандактор? Вось. Бам! Шакавалі яго. Цудоўна. І на гэтым канец ходу. Арахіс у карамелі. Смачна гучыць. Павучок, мне падаецца, нават не пролез. Не, пролезе, вы глядзіце. Дацягнуўся сваімі лапкамі. Гэта, каб вы разумелі, я гэта пратэктара толкам бачыць не магу, але ратуе тое, што ён гіганцкі, просто жесть. Не дапамагае. Добра, не дапамагае тое, што здаравеннае. Но все роўно нейкі небачны занадта. А можна не біць? Іфана забілі. Ты ачмурэў. А ну верніце Іфана мне. Мне патрэбна, каб ён досвід атрымаў свой. І хейст. Кінем Іфану яшчэ лячэнне. Не здалося ніякага. Вось Дэзлін Болт. Усё. Вам? Шакавалі? І асляпленне яшчэ. Цудоўна. Ён і сляпы, і шакаваны. Цудоўна. Ён просто ні халера нармальна не зробіць. Так. Амаль дабілі. Не так уж і складана тут було. 17 узровень плута. Что? Эсенція чужародная, эсенція паветра. Добра. Зноў нейкія прылады старажытныя. Трэба прыйсці да гэтага самага, да жанчыны гэтай сукуба на нашым караблі. Няхай яна паглядзіць на гэтыя рэчы. Нейкія цікавыя. Ну і, дарэчы, пачатак бойкі цудоўнейшы проста. Узялі і проста ляснулі аднаго адразу ворага. Просто за Іфана выключна. Ён з сваёй нечаканай атакі можа проста разносіць. Гэта кавалкі гэтага чэла звер. Окей. Stormblade. Вау, аднаручны меч. Ну-ка, а што калі я яго выцягну? Замест чырвонага прынца. Embedded in the stone stands an ancient and venerable sword. Уставлены у камені знаходзяцца старажытны і venerable, не памятаю, што меч востры і моцны, як у той же самы дзень, калі яго зрабілі. Схапіцца за яго. Адчуваецца прыемна. Халодны да дотыку і ідэальна падыходзіць вашай руцэ. Цягнуць. Нават не варушыцца. Пакласці другую руку і пацягнуць. Лёгка вызваляецца. Опанькі. Добренька. Меч. Я не магу яго апрануць, таму што ён па сіле патрабуе. Нічога дзіўнага. Чырвоны прынц, апранай. Я думаю, што табе... Блін, ён 16-го ўзроўня. Не, гэта... Крыху лепей, чым маё, так? Дае 3 памяці і 6 ініцыятывы. Памяць і ініцыятыва. Вельмі дзіўная камбінацыя. Вельмі проста, калі ты гатовы вытрымліваць пекельную тэмпературу на кухні і маеш патэльню, ўсё адно яна старая, таму не шкада. Ідэальны рэцэпт. Спалі кухню, каб атрымаць сабе арахіс у карамелі. Ідэальны момант. Ну, реально, ты бы ў 40 смажыла іх, карацей. У 40 быў самы час, мне падаецца, ты прапусціла. Але накладвае стан на 2 хады. Блін. Гэта не благі меч для кантролю. Ведаеце, ён тыпу, ён не тое, каб супер моцны. Ён крыху мацней. Крыху мацней. Сілу толькі забірае, вось што непрыемна. Блін, 3 памяці, 6 ініцыятывы. Яшчэ аднаручна. Блін, мне падаецца... У мяне сумневы. Давайте возьмем. Похрен. Таму што ён прыгожы. Нічога не ведаю, ён прыгоженькі. Достаю оттуль руну. Няхай руну мне здаецца.
Просто таму што прыгожанькі, нічога не ведаю, ўсё пабеглі. Няма часу тлумачыць. Пока. Так, добра. Так. У яго ж сіла, атрымліваецца, 40 становіцца. Колькі ён стаў? З-за таго, што я... Не, ўсё роўна. Пачакайце, гэта ўлічваецца ці не ўлічваецца? Сіла моя павінна падвысіць 150% у выніку. То бок я 10% пашкоджання згубіў. Лесе дай. А ў Лесі на інтэлект 2 палачкі. Ініцыятыва... Не-не-не, у Лесі лепей. Новыя лялькі заўсёды лепей. Там, карацей, у яго базовая атака даволі неблагая. О, эльфійскі шкелет. Што ты тут робіш? Адпачывае. Ладно. Граніцу мы... А, дакладна, духаў. Я зараз... Каля эльфійскага шкелету нікога няма. І тут няма таксама, так? Рэальна, у гэтым месцы проста нічога, акрамя вось гэтых ёлупняў і літаральна мяча, ні халеры няма. Цікава. Цікава. Ладно. Ногі ў тазіку з холоднай вадой і гатаваць так. Ачмурэнна. Як жа гэта цікава збоку будзе выглядаць, ты такі стаіш на кухні. У тазіку. Быццам бы ты зазямліцца спрабуеш. Посох. Лухта. Блин, конечно, посох на 17 уровень. Это такая лухта. Такая лухта. Ён такі не аб чым насамрэч. Да іфана пойдзе на продаж. Пачакайце, што там? Што там напісана было? Кукінг стрим? Не. Які кукінг стрим, вы што? Там нічого цікавого. Добре, калі я буду ведаць, што бойка непазбежна, я буду ўсіх пакрыху выцягваць у бойку з падкрадваннем. Не толькі Ифана. Дарэчы, у такой сітуацыі, насамрэч, неблага было бы Ифану рэальна кожную бойку... Калі аптымізаваць, просто ведаеце, типу, калі б мы ў 4 гулялі, калі кожны герой, типу, кантраляваны персонажам, все гэта было бы прасцей. Ну, типу, просто менш мікракантролю, якім мне просто лянотна займацца гэтай мікрааптымізацыяй у адзінку. Але калі у мяне адзін персонаж, я такі, блин, да я кожную бойку буду чакаць дзесьці далёка і буду чакаць, пакуль я ўвайду ў бойку. Так. Далей абыходзім выспу. Мы ў паўночнай частцы, як вы бачыце, мы толькі пачалі яе даследаваць, але ўжо тут нармальна чаго наглядзеліся. Активованный автоматон. Это кто? Рыцарь Зантеса. Это что, гоблин? Это ж не орк. Это ты кто? Тут же гоблинов никаких нема. А не, есть, импы есть. Привет, глядеть на вас. Прямо сквозь вас напужанные выросныя твары. Яны забралі ўсё гэтае месца. Яны забралі ўсё. Але яны не ведаюць, што гэта такое. Яны не ведаюць, што ў іх ёсць. Яны забралі пад прастору. У першай частцы было такое, што імпы могуць, па сутнасці, я зараз дэталі такія. Я памятаю, што ў імпаў былі свае кішэнныя прасторы. Тыпу, яны маглі хавацца ў нейкіх мелкіх штуках. Вось, і увогуле хтосьці забраў цэлую кішэнную падпрастору. Сказаць, ці яна мае на ўвазе кішэнную падпрастору імпаў. Мы чулі пра іх, але сумняваліся ў іх існаванні. Надзея міргае ў яе ў вачах, і яна спрабуе сфокусавацца на цябе. Гэтыя сабакі з чорнага кола. Яны забралі сусвет. Але яны не ведаюць, што гэта такое. Я малюся, каб яны не падумалі скарыстацца ім. Так, добра, у іх ёсць кішэнная прастора. Это не вельмі добра. Это ён памёр ва ўласнай лужыне? Не, гэта, тыпу, з яго крыніцы выцекла. Як бы гэта не гучала.
Так, базовый інженеринг, Барті Краум. Цікаво наконт аўтаматонам, не ўпэўнены, як атрымаць большае з механічных цудаў. Прачытайце падказкі Барті, падказкі, хітрыкі і гайды. Крок першы. Прымусьце яго бегаць. Як? Лёгка, з фазавым гэтым капасітар, як ён. Кандэнсатарам, вось, вядома. Больш аб гэтым фейс-капасітар, дарэчы, па-моему, першай частцы такая штука была. Больш наконт гэтага ў частцы 5. Дастаткова сказаць, што аўтаматон можа існаваць нават і без яго. У такім магчымым варыянце аўтаматон павінен не працаваць, разарваць кандэнсатар перад тым, як ён можа зрабіць хоць штосьці, хоць нейкія пашкоджанні. Давайте заберем з сабой гайды тут. Перед вами стаіць пусты п'едэстал з малюнкаў, які, ну, выцесаных малюнкаў, якія вы можете пабачыць на ім, і вы можете дакладна сказаць, што ён павінен быў утрымліваць штосьці вельмі каштоўнае. Ну, я так і разумею, што і гэта і ёсць падпрастора. Чорнае коло ўварвалася і скрала сусвет. Опанькі, арбалет. 16-го ўзроўня, гэта нас не здзівіць. Дарэчы, не, ён усё роўно можа быць карысным. Ну-ка, давайте-ка паглядзім. Так. Не, ён слабей. Ён будзе слабей. Запаволівае, толькі не, нічога такого, не настолькі круто. Чат. Гледзячы на час, хутка будзем скончваць, і я пайду працаваць. Я думаю, можа быць, нават прям тут і скончым на сёння, таму што мы якраз на моманце, дзе мы па сутнасці амаль вярнуліся назад. Ой, я цела прапусціў одно. Па выглядзе... не, яшчэ на ўсход можна схадзіць. А вы што, тут не маглі прайсці? Не маглі. Добра. Просто выглядае як месца, па якому можна спакойна хадзіць. І не па такіх хадзілі яшчэ. Так, добра, тут яшчэ шлях на ўсход ёсць. Прям нормально так. Не, там тупічок ёсць. Давайте тупічок праверым, і я успакоюся. Блин, нешта мне падказвае, там усё так просто не будзе. Не-не-не, усё, стаім. Просто на падыходзе. Где там Машнінскі, ці не хоча ён уздзень пастрыміць. Так, Машнінскі, дзе ты? Запускай, самы час. Глядзіце, карацей, я буду зараз кончваць, я вас буду перадаваць далей, калі ёсць каму перадаваць, таму што мне прадаецца Рудзі яшчэ нешта са свайго футбольнага адпачынку не вярнуўся. Так, я зараз гляджу, хто у нас на Твічы ёсць. Не, няма каго, мне ёсць у вас толькі адправіць да радыёголас, і ўсё. Больш няма каму. Добренька. На гэтым я буду развітвацца. Заўтра працягваем далей, з гэтага жа моманту працягнем DaVinci Original Sin 2. Калі скончым DaVinci Original Sin 2, я думаю, што нам засталося, мы перавалілі праз экватар яшчэ ў другім акце, дзесьці ў сярэдзіне яго. Я думаю, што нам, па сутнасці, гэты акт, які па памерах выглядае значна менш і больш прамалінейны, з ім будзе папрасцей. І, ну, штосьці пасля яго яшчэ будзе. Там паглядзім. Я так разумею, што бліжэй да канцоўкі будзе. І пасля гэтага мы будзем праходзіць, я думаю, яшчэ пару тыдняў мы 2-3 тыдні будзем праходзіць яго толькі. Ну, толькі DaVinci Original Sin 2. Пасля гэтага мы зробім тыдзень па рулетцы і тыдзень па топ-1 з спіса галасавання, які ў нас справа зверху. А на гэтым я перадаю вас да радыёголас. Вам жадаю добрага дня, жадаю вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце. Я жадаю вам таксама адпачыць, таму што нехрен такую спёку працаваць, але прыходзіцца працаваць, так. Таму добра вам папрацаваць і перажыць спёку. Да пабачэння заўтра, у мяне ўсё. Паляцелі рэйдам.